Bard's tale begins near White Orchard, with my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore, the sorceress Yennefer. She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead. Ябаны АБС. Ябаны АБС. Ябаны АБС. Я вибачаюся. Так, одну хвилину. Я бачу, што не ўсё яшчэ добра. У сэнсе таго, што нейкі гук дзіўны. Ой. Гэта я ведаю ад чаго. Гэта я ўчора завяршаў працэс усе на кампе, праз тое, што было абнаўленне. І ў мяне сёння зранку ўсё паднасрата было і ў Teams па працы. Вось. І зараз я бачу і OBS, і па стрымах я бачу, што зляцелі дрова. Чую дакладней казаць. Хвіліначку, шаноўныя мае вітанашкі ўсім. Зноўку прывітаюся. Ой, божахна, так. Добра. Я спадзяюся на гэта, выбачаюся, так. Толькі я хацеў бы ведаць, якім чынам сябе паслухаць літаральна на трансляцыі. О, усё. Тое, што трэба. Вітанашкі, так. Працягваем. У такім выпадку. Вітанкі Варва, вітанашкі Альсевіч. Вось, усіх рада бачыць. Выбачаюся за гэты гаўняны мікрафон і сістэму Windows, якая ўсім гэтым кіруе. Так, там туды. Хачу да траўніцы, мне трэба знайсці. Вось не ведаю, ці ў мяне ёсць рэцэпт ластаўкі, ці мне трэба яго набыць, ці то што. У гэтага можна рамантавацца, мне казалі. Та нічога, перадалёны мелкамяккі софт. Менавіта ён. Так, я прачытаў учора з вялікім задавальненнем, шчыра кажучы, таму што мне спадабалася. Я агулам не чакаў ад таго, што ў цябе атрымаецца так добра напісаць. Вось, таму што відэа гэта адно і то, што робіш. Вось. І тэкст, мне падаецца, у цябе з пункту гледжання выкладання думак і сістэмнасці ён атрымаўся значна лепш. Вось так, мабыць, цябе гэта здзівіць, а мо пакрыўдзіць, хто яго ведае. Вось, ну як ёсць. Сюды пабеглі. Вось, спадзяюся, не пакрыўдзіў. Альсевіч, недарэмна кажа, што Linux лепей. Ёсць свае. О, бляха, 185 стрымаў, дзякуй велічэзна. Вось гэта стручышча ў цябе.
Так, малая, ходи сюды. Есть. Вось. Herbs you're willing to sell? I'm sure I can find some. Нешта будзе, сёе-тое будзе. Так, можна рэцэптурніку, ластаўку, белая чайка, спирт, адвар строля. А мне 42 только. Ой, чекай. Не хварэй, кажам. Farewell. Давай мы поглядзім, што ў нас агулам па рецептах-то ёсць. Бомбовые эликсиры. Белый мед, котка, ластовка. О. Все. Пайшлі до гэтай дзяўчыны. Калі ўжо наша адказнасць, то давайте паспрабуем выратаваць, усё роўна яна памрэ. Тихо, Геральт, спокойся. Лёха, вітаначкі, а пас не прайшоў? Пас не прайшоў. Я не разумею, пра які пас ідзе. Дык на відэа я адпачываю. Ну, вядома. Вядома. Я не пра гэта, я не пра тое, што трэба гэта параўноўваць, але я быў здзіўлены, прыемна здзіўлены. Вось. Вядома, што не 100% там было ўсё, як ведаеш, як у літаратараў, як у гэтых вялікіх журналістаў і так далей, але як для першай спробы, аж мурэнна, мне вельмі зайшло. Таму, калі раптам у цябе ёсць прага да гэтага, жаданне любое будь якое, працягвай, з задавальненнем буду чытаць. I like you, Witcher. Вось, возьми маленькі падарыначак. A small gift. Здай, што табе не ўсё адно. No damn. Так, на смяротным ложы. Ай божах, ну якія сцёгны намалявалі гэтым персанажам, аж шалець можна. Давай, атрымана 315 досведу. 315, курва. Ашалець. Старонка манска, алей супраць праклятых. А ну пачытаць з поту і крыві. Паміж бачным і нябачным светам працягнутая заслона і наробіць так, што жывыя не бачаць мёртвых. А мёртвыя жывых. Некаторыя магі здольныя прабіваць заслону і кантактаваць з памерлымі ці нават заклікаць іх у свет жывых на кароткі час. Гэтае майстэрства завецца некраманты. І аднак і мёртвыя могуць прабіваць заслоны і трапляць у свет жывых. І не кіруе воля ці розум. Воля альбо розум. Я б так, напэўна, перакладаў бы. Калі выйдзе сам пераклад Альсевіч, зараз я трошки не разумею агулам, што адбываецца. Раптам, калі вы будзеце на старме ў Рудзе, пазадавайце яму гэтае пытанне. Зараз патлумачу, што сталася. Я на выходных дабіў да канца ўсе файлы, якія былі там, дзякуючы Кацярыны Малаховскай і так далее. Вось мы на двоіх хіба што асноўную частку паперакладалі апошніх файлаў, і мы чакаем зараз на запампоўку новых, таму што хутчэй за ўсё яны мусяць быць. Гэта не ўвесь пераклад, гледзячы на тыя адсоткі, якія нам даваў Зміцер ці Змітрок. Кажу зноўку, я ўжо забыўся, хто там за гэта быў адказны. Ён змяніў сабе нік у Дыскордзе. Я яму напісаў, адразу, як толькі я скончыў, я яму напісаў асабістае паведамленне, што чал, мы скончылі, нам патрэбны наступны файл, але ён просто знік і нічога не робіць. Ён не закідвае новых файлаў, ён не адказвае на пытанні ні маі, ні Кацярыны. Ну, крацей, зараз дзіўна. Ты робіш з Рудзі. Рудзі калісьці гэтае пачынаў, але зараз ён аддаліўся. Таму раптам, калі вы будзеце на стрымах з Рудзі, нагадайце яму, каб ён там, калі ў яго ёсць кантакт да гэтага Змітрака ці Зміцера, каб ён даў выспятку яму матавацыйнага, каб хаця б праз гэта не прастойвала справа, і мы дабілі нарэшце гэты пераклад да канца. Так, гэта як добры легал тэкст, таму і падышоў адпавядальным. ВРВ, давай новы. Так, давай новы, не ведаю, пра што ты новае. У мяне апошнім часам, дарэчы, нейкая гэтая дэпрэсія пачалася, мне трэба неяк перабудаваць сваё
стаўлены да жыцця, мабыць, пару выходных узяць ды пашпацараваць па парках са сваімі думкамі. Вось, а не на працы пастаянна быць. Так, часта правадніком гэтай эмоцыі з'яўляецца матэрыяльны прадмет, звязаны з пачуццём і важны для памерлага. Такім прадметамі могуць быць весельныя пярсцёнкі, цацкі ці нават прылада забойства, ад якой загінуў той, што вяртаецца з таго свету. Ну гэта яно карысна нам было б, калі б гэта было яшчэ да таго, як мы забілі паўдзённіцу, паўночніцу яшчэ, дарэчы, мы адчынілі сабе. Палудніцу, паўдзённіцу, божа. Чакайце, а як там было выклікаць? Пчолы, на вас напаў рой. Ой. Чакайце, ігні. Ну, карацей, пабеглі. Паціху. Такія справы, карацей, Альсевіч, з Лексам у нас движ. Карацей, буду думаць пра наступны артыкул. Думай. Я лічу, ведаеш, што ВРВ як гэта можна яшчэ звязаць і як дапамагчы ўсім іншым, каб звярнулі ўвагу проста агулам на стрымераў беларускамоўных на Твічы, паколькі тут самае вялікае наша асяроддзе, хто тусуецца і суполцы гэты і так далей. Вось, можа нешта з артыкул тычыцца, які не маркет, як ты там выказваўся, белгосмаркетолагі, белдзяржмаркетолагі, вось, а нешта звязанае з прапагандай і антыпрапагандай, вось, нешта такое, мабыць, табе. Мне падаецца, гэта лепш скіруе увагу на нас, на ўсіх блогераў, на папулярных, менш папулярных, карацей. Да і на цябе ў тым ліку. Так, давайте паглядзім. Збочнае тут нічога. Безеагрэст і бестыя з белага саду. Ну, пайшлі. Ідзем да Весеміра. Дядька, што ты, як ты? Так, што такое? Так, я прынёс заказ на графона. Got good news and bad news. Добрая, дрэнная. Добрая якая? Што капітан югарскага лагера ведае, дзе шукаць Йенніфер. А дрэнна ў тым, што мы мусім забіць для яго графона. А чаго ён яшчэ хацеў узамен ад двух ведзьмароў? Ну кажа, што ведаеш. Графон пакінуў сваё логава, трэба зрабіць пранаду. І як? Ну і як справы? Не, тут падаецца, ну зусім. Калі яшчэ вось выкарыстоўваць пастаянна дрэнна, гэта я разумею. Гэта, дарэчы, асаблівасць, калі хто раптам не ведае і не карыстаўся раней. Як яго Google-перакладчык так перакладае заўсёды слова кепскі, благі, дрэнны. Ён толькі дрэнны выкарыстоўвае, для яго не існуе сінонімаў. Вельмі зрэдку ён выкарыстоўвае іншыя. Так, у мяне ўжо ёсць крушына і сабраў звесткі, інфармацыю, лепш сказаць. А як справа ў сэнсе, і што мы маем, лепш запытаць было. Што мы на гэты час маем наконт гэтага графона? Крушыну я знайшоў. Пасуе, пахне моцна. Хутчэй смярдзіць. Глядзі, які далікатны знайшоўся. Гнілое мяса, гной, мача, звычайныя вясковыя пахі. Памятаеш, у Тартагоры мы палявалі на зойгла на сметніку. Ты пасля палову дня адмываўся. І калі тут, як тут забыцца, мы як сустрэнемся, ты гэта кожны раз узгадваеш. Дарэчы, слухайце, мы зараз тут скончым гэтую задачу, я забыўся, у нас жа ж два гнязда накераў было. І ў мяне былі гэтыя ўжо, я ж набываў сабе кальцый, каб зрабіць бомбы. Трэба будзе схадзіць забіць іх усіх. Так, бел не дзярж культуры сучаснасці. Ну, неяк так. Неяк так. А яшчэ жонка прадавуе даўгі. Божах, ну так, чакайце. Калі выйдзе сам пераклад, што ён табе на гэта адказаў, што пісю не стаіць, Лёха.
Але ж сорому тебе нема. Адматай назад, я адказаў Алексеевичу, што і да чаго, і да чаго тут рудзім. Вось. Так, давай. Learn some things. Даведаўся на пару рэчаў. Гэта самец, у яго было гняздо ў лісіным бары. It's burned the... Нілюкарцы спалілі гняздо, забілі самку, пабілі яйкі і вырашылі, што справа выкананая. It's always the same. Яшчэ адно і тое ж. Sending Не, каб адразу паслаць прафесіяналаў, а ўсё па-свойму робяць, а выходзіць толькі горш. fine. Ну добра, ўсё гатова, толькі скажы і прымемся за працу. We'll get to work. І возьмемся за працу. Давайте, я потым. Later, Vesemir. Мы зараз пойдзем, дакладней казаць, некераў пазабіваем. Адзінае, што я хацеў бы зрабіць, быць упэўнены, што ў мяне гэтыя бомбы ё. Дарэчы, інвентар, алхімія. Вось, карцеч. А у меня толькі адна, курва. Стоп. А яе не трэба рабіць больш? Яна робіцца адна? А, іх дзве робяцца, ага. Усё. Так, захоўваемся. Задаволеныя. Пербрыда. Шмат. Пачу некера пазабіваць. Так, на роста не трэба ляцець. Альбо сюды, дарэчы, смешку. Так, о, так хутра цыцачкі будуць. Якія цыцачкі будуць? Єнніфер, ти маєш на увазі? Так, ось недзе тут былі гэтыя некеры. Бачыце, гэты камень. Святы, так. Так, штосьці я не разумею. Мне падавалася так, вось поле бойкі было, мы недзе тут іх сустракалі, біліся. Во. Magic. A place of power. Бачите, я все пам'ятаю. Халера. І зараз... Ля, чарапы маюцца яшчэ. Ты паглядзі на гэта. Так, а зараз нам трэба прайсці праз поле бітвы, і там недзе каля месца, што мы адпачывалі з Весемірам, было ўнізе. Убачыш? Бачу. Я мяркую, што мы праходзячы трэцяга ведзьмара будзем намагацца пабачыць усе цыцачкі. Я потым патлумачу вам, чаму менавіта такі план. Чаму мы не засяродзімся на трыс, чаму мы не аддамо перавагу... О, бачыце, аднавіліся. Аддамо перавагу Йенніфер і гэтак далей. Ну, у сэнсе, па канону мы пойдзем, хутчэй за ўсё. Заспойлеру тое, што мы ўсё ж такі будзем з Ен, а не з трыс. Так. Стоп, я не тое націснуў. When? Геральт. Ну давай.
І криху промазав. Ось так. Ці ми тих забивали. Зараз розвалимо гніздо. Так. Дякую Богу, хоча б на мінімапі яны ёсць. Слухайте, я б зусім просто заблукав би. Ghoul nest. Ought to just destroy it. Пополнить запасы падчас медитації. Калі ў інвентарі ёсць моцны алкаголь, ён аўтаматычна быў выкарыстаны для папоўнення ўсіх вашых хімічных прапасаў. Серьезно? Просто алкоголем? Тадыщ. Так, штосьці тут яшчэ чакайце. Да ты ж тут показваеш, во. Так, усё. Рэйвен, вітаначкі, добрай раніцы, у лесе снегу няма, але дождж таксама неблагі. Ну, сапраўды, у нас сёння абяцаюць, не ведаю як у вас, а у нас 34. Не ведаць, то гэта на добрае. Мяркую, што не. Так, тут наша вёска гэта старая. Недзе ж тут таксама быў пераход, правда, хуткі? Во, бачу. Крыжа гэтага. Селянка, што стаіш тут каля трупаў гэтых? Давай сюды. Так, спёка, так, аналогічна ўчора 37, сёння 37. Не, у нас учора было 29, падаецца. То бок, не зусім ужо кепска. Тебе кальцый ёсць на ўсялякі выпадак? Greetings. Вітаю, вітаю. Let me have a look at your stock. Так, это у нас ремонт збройника, то бок каб нашую... Што нашую? Зброю ці даспех, дарэчы. Збройника, бо мне падаецца, хтосьці перакладаў з памылкаю. Не даспешнік, а збройнік пісаў. Вядома, што гэта такая, ведаеце, памылка плюс-мінус, але для гульні гэта важна. Таму што тут падзелена паміж сабою гэтыя дзве прафесіі. Гэта ў нас для направы... Ой, зброі. Мы рамантавалі, дарэчы, вось гэтыя рэчы. Халера зэм. Бывай. Take care. Панцырнік і збройнік? Не, ну, панцырнік, даспешнік. Па тэрміналогіі ўсё ж такі выкарыстоўвалі даспешнік. Yes? What is it, Wolf? Што такое? Давай на конграфона. Been busy with the Griffin contract. And? Пошли расставлять пастку. Алоха, машнінскі, вітанкі. Let's find a good spot to ambush it. Picked one out already. Я ўжо выбраў, на тым беразе ракі ёсць такія палі і гаі, шмат месца, ніхто не будзе перашкаджаць нам. Enough so no one will get it out. А на тым беразе ракі, дарэчы, там былі тапельцы, якіх нам трэба будзе забіць. Так, каб падрыхтавацца да бітвы з грыфонам, стварыць гром. Стварыць гром. Давай. О, холера. Тут вы можете так, так, так. Боже, мы уже проходили. Гэтые. Гром. Все складненькие ё. Все. Page up, page down. Page up. У інвентар одразу перескочили. Идем у эликсиры. Вот сюда. Гром. Провиды трупоеды. Так, эликсир падчас гульні націсні R, каб актываваць першы ці F другім. Угу. Толькі гэта ў мне будзе Y, атрымліваецца на гром. Трэба будзе толькі захавацца. Вось туды мне трэба, бачыце, там рака была, дзе тапельцы нам пізды давалі двойчы.
Давай заховаемся. Побегли. Что, мы натурально у полях будем стоять? Тут селяне, коли что. Так, кто у спортзале? Ты, я у спортзале. Lightweight, baby. Lightweight. Ось гэта размовы. Ухваляю. Я увечары сёння пойду. Ля, там ваўкі, напэўна. A stream, amber waves of grain. Рака, залатыя каласы, чароўнае место. А дзе ты каласы ўбачыў, Геральт? How to choose them? Я б іншага не выбіраў. Ну, як гатовы? Пачынаем. Let's start. Wind's good. Bait scent will spread. Вецер зараз добры, разне пах па ўсім наваколлі. Цяпер застаецца толькі чакаць. We're in the ship. Ідзем у цянёк. Паміж у цянёк падчас дажду. Малайчына, якая весімір. Ты гумарыст. So tell me, what's Скажы мне, што ты будзеш рабіць, калі мы знойдзем Йеннефер. the contract? Ёсць нейкі заказ на прыкмеце? Care more. Я еду Каэр Морн. Ранавата для зімоўкі. Snows are away. Так, да, снегу яшчэ далёка, і гэта мяне трывожыць. Nilfgaard's crossed. Даецца, у ўсходзе Нільфгард ужо перайшоў понт на ўсходзе. Значыцца, яны ў тыдні шляху ад Каэр Морана. Калі яны трапяць у даліну першы, як снег закрые правалы, трэба знішчыць усе сляды, схаваць нашыя сцежкі. Speaking of winter, А што да зімоўкі? Прыедзеш сёлета? you'll come this year? Maybe. Можа, магчыма, не сам. Best. Такое. Сумнівны быў пераклад, але нармальна. Hear that? Што, ляціць. Чуеш, ён побач. Ідзем. Павітаемся, паздароўкаемся. Стой, возьмі гэтае. О, арбалет. A crossbow. Won it in a card game while you. Выйграў яго ў карта, пакуль цябе не было. Карт нам спатрэбіцца? Карты. Ну-ну. How about that? Ось яны як. Мне з хлопцамі чытаў маралі, а сам гулец? Stop talking. Годзе. Трэба забіць грыфона. Што, нешта смачнага бачу. Так, добра. Show me what you got. It's about to dive. Чакайце, а як страляць з гэтага? З арбалету. Дастаў. Damn! It's fast! Ой. А ён жа ж паляціць зараз, нам трэба яго проста ж сцежыць. Пачуцці ведзьмара. Так, ну гэта каб сляды пабачыць ягоныя. Як цябе, курва, бляха? У паветра збіваць, я нешта не разумею. Я дасюль яшчэ не знайшоў гэтую кнопку. Shit.
О, берберку нават позбираю. Так. Джим Кіакалчер. Not bad. Няблага. Хаця некалькі рэчаў можна было б усё ж такі паправіць. Напрыклад, For example, Upward vert, удар з 8 пазіцыі занадта прадказальны. but more on that. Але аб гэтым празней. Let's head to the black. Паднясі мазгоўню графона чорным, а я падрыхтую. The inn. Сустрэнемся у карчме. Оля, і дождж скончыўся. Дзьмухоўцы збірай. Гляжу на Бярозкі, адразу падумаў, што гэта недзе ў Беларусі. Всё можа быць. Альсевіч. Наша асяроддзе. Зараз чмыхну. Выбачаюся. Смачна пайшло. Добра. Так. Пабеглі да чорных. До речі, а ось там же ж у нас були, пам'ятаєте? Цікаво, куди він мене посилає, шлях будує. Ось тут у нас, пам'ятаєте, було гэта місце сили, там було відьма тая, яка льотала і не давала нам. Чуєш ти? Мне тут, до речі, ёсць што рабіць яшчэ. Трэба вось тых тапельцаў пазабіваць і адабраць у іх хабар гэты. Яшчэ разабрацца з той ведьмай, якая там лётае. Цікава, бо ваўкі аднавіліся тут ці не? Яны ўжо не аднаўляюцца. А, тапельцы ё. Тык-тык-тык-тык-тык-тык. А гэта ўсё адціскаюцца. Бядацтва. О, зерне. What the hell is this? Гэта што такое? Rye, Жыта? You take me for a blind? Ты мяне за сляпога ці дурнога прымаеш, гэта зерне цвілое. I didn't. Але я не ведаў, гэта жыта цвілое, значыцца за дурнога. You never learn. Халера, вы ніколі не ды. Codex, article. Вайсковы кодекс, параграф 2 абзац 3. За пастаўкамі саставанай прадукцыі 15 удараў бізуноў. Make it so. Выконваць. No, no, Не-не, no! заради богоў, не. Няма мовы. What? Чаго? Перастаў даваць сябе добрага дзядзьку? guess you've dropped your good. Здароў, што у нас тут? У нас тут вядзьмар. I extended a Я hand. не даў сябе нікога, працягнуў гэтым людзям руку, That held the sword бо that тая ж рука трымала меч, ад якога забіў. Moralist. Маралі знайшоўся. Што б ты зрабіў на месцы, га? ever be in your. Я б не быў на тваім месцы. Tell me why you've come. Кажы, на што прыйшоў. Fulfilled my end of the bargain. Your turn. Твоя чарга. Куды паехала Йеннефер? To Vizima. У Візіму. Значыць, на ўвесь час была за дзень язды адсюль, прямо пад маім носам? So, Мог бы мне сказаць. Might have Мог бы, але тады б ты не забіў графона. Ты мне, я табе. fortet. Halt! We are not Чакай, мы яшчэ не скончылі. yours. Вазьмі гэта золата, I would not want you to каб не пацярпеў страту. totally compensated.
Пацерпеў страты. Inadequately compensated. Гэта не тое. Чакайце, як тут правильно было перакласці. Так, гэта час на выбор. Хай яно вісіць. Па сутнасці, каб ты не распаўсюджваў плёткі пра тое, што ты быў неўзнагароджаны за працу зробленую. Вось сэнс такі трэба было ўкладаць, а не тое, што каб не пацярпеў страту. Каб не пацярпеў страту. Па-першае, каб не пацярпеў страту перакладаецца па сутнасці, каб ты не згубіў кагосьці. Вось. Ці нейкая маёмасная страта адбылася, а тут не пра гэтае. А чтоб ты не чувствовал себя лишённым, там нешта такое было пакрыўджаным тыпу. Можа быць, ну крацей, тут трэба падумаць, як бы гэта лепш за ўсё, але каб не пацярпеў страту, яно не пасуе сюда. Гэта пра іншае. Сэнс змяніўся, калі хтосьці пераклаў. Так, абмежаваны час, таму берам грошы. Пайшоў нахуй. Нільфгард стаў бяднейшы. $250 крон за гэтага, ну даволі шмат, слухай. 250 паводле кніжак. Гэта шмат. 250 крон. За графона. А, усё, я туды не пройду. Сюды не пройду. Так, падрыхтавацца, каб высысці ўжо з белага саду. Слухайце, ведаеце, што? Я памятаю, што ў Рэдкіце, калі я перакладаў праз Рэдкіт, вось тут, на гэтым месцы, я мог заступіцца за селяніна. І там быў дыялог асобны, а тут яго не было абсалютна. Тут магчымасці не давалі. Мабыць, гэта проста схаваны нейкія файлы былі. Прышпільна. Так, а што ў нас з гэтым трафеем? Што ён нам дае? Шанс адсечы канечнасць. Ну, гэта так, проста прыгожа. Так, далей. Плотка, плотка, плотка. Толькі мне не плотка патрэбная. Чакайце, што я ўзгадаў? Мне патрэбна да ведзьмы той. Забіць яе. Якія гукі. Жудасныя. Ось сюды, на млын. Так, так, так. Ой, чакайце, вы ж там панакідвалі ўжо нармалёва, так добра. Як там у нас на дворе пячэ? Пячэ. Плюс сёння абяцаюць 33-34. Мне ўвогуле акварыум тэрарыум, а не пакойчык. А ў мяне ёсць, дарэчы, вентылятар вертыкальны. Я ім так задаволены. Ён мне каштаваў 200 злотых, падаецца, але ён ачмурэнна дзьмуе. І выглядае проста шыкоўна. Мне нават госці, калі прыйшлі, яны сказалі: «Ябаць, гэта вентылятар». А мы падумалі, так, проста нешта стаіць тыпу лямпа. Так, просто сонца смаліць у шкло комнаты. У меня так само. У меня так само. Так, праглыні сонца. Ну не. Фой. Цікавы троллінг, мне падабаецца. Так, ну што, пайшлі. Зараз пасячэм гэтую бабу Ірденам. Паспрабуем яшчэ раз яе забіць. Я памятаю, што я яе лупендзіў, яна не хацела лупендзіцца. Place of power. Should draw from it. Давай, давай. У сэнсе яна падохла? Блядь, жартуеце, ці што, я яе лупіў тады? Яна на апошніх хп там была, жыла, падаецца, 2-3 атакі. Вы атрымалі 1 пункт. Я ведаю, што я атрымаў. А чаму нас сюды не пускаюць?
І гэтага я лутаць не магу. Так, гэта мы ўзялі. А, ўсё. Геральт, ёб твою налево. Я забываюся часам глядзець гэтым вядзьмарскім пачуццём. Праз тое, што... Ля, тут адцісканні нейкія ёсць. Адбіткі. Дзіўна. Strange. Захаваліся. Пайшлі. Скарба пад аховай. Давай, давай, давай. Мабыць, тут суперспривідаў трэба было штосьці ўзяць. Бля, Геральт, ну ты... Чертяжи, вода, грибы. Так, а можно хотя бы соку бахнуть? Школа змеи. Штунок школы змеи, добре. Так, по сутности усё, что? Только один проход. Больше ничего нема. Не, ну так не цікаво. Так. Зламай, выбей, выбей. Музыка, так. Ёсць добрая музыка. А калі патузаць, усё стаіць, калі патузаць. A place of power. А што нам яшчэ раз можна ўзяць? Моц знака іхні павялічаная. Усё гэта ўсё месца? Бо мы завалілі прывіда. І гэта зрабілі даволі хутка. Кажучы. У параўнанні з тым, як мы сустрэліся за мой першы раз, ну гэта было неба і зямля. О, дарэчы, меч. Што ты там хочаш прачытаць? Геральт. Геральт, ой божах, на адзінае, што вось гэтае ўсё. Тут спіць вечным сном Флоріан Вер'е. Памёр бяздзетным у лепшы... Так, у красе гадоў. Так, ад апаплексічнага удару на паляванне. Дадаромі леталі яго грахі супраць прыроды і закону. Цікава. А што яшчэ ёсць цікавае на цмінтары? Ось там раве штосьці, бачыце? О, яно паказвае унізе. Стоп. Куфар. Ось гэты куфар, ці што? Так, ну калі ён шэры, я так панимаю, гэта ён азначае, што ён залутаны. Бо інакш бы ён быў беленькім такім. Так. Усё? Забралі ўсё, што можна.
Так, хутка будуть іти. Фей і Льоха. Цицашки, так, цицашки побачимо. А ну, хто там такі? Чуєте, раві? О, медведь. Long trek. Вау, ти куди, блядь? Это що такое, я не зрозумів. Хіра собі, ви бачили гэта? Shortcuts. Што адбываецца? А хто мне можа падказаць, што адбываецца? А, гэта, мабыць, я выбег за карту свету? Слухайте, ну. І яно мяне тут вяртае вось такім чынам. Таму давай. Мішандры, хадзі сюды. Давай. Бо бачыш, нас гэта не даюць пазмагацца з табой. Древо! Не! Блядь, Геральт отшапися от його. Ей, воу, куди? Я тут. Ну, неужели ты просто побежишь от меня? Я лонгдарт тебе нагадать хотел. Давай сюда на дорогу. Мое мясо. 30 килограмм. Хотя він виглядає, слухайте, як на всі 50-100. Величезная паскуда. Геральт, мне падаецца, у тебе роги такие, что не дазваляюць просто проходить под гэтымі дрэвамі. Просто учапіўся і ніяк, ні туды, ні сюды. Ну что, сено нейкае. Мне падаецца, мы ўжо ў белым садзе ўсё разведалі, правда? О! Як гэта ўсё? Ты паглядзі, хто ў нас тут. Давай! Ой, паглядзіце, не атрымалася. Ну, наступным разам. Просто не пашанцавала. Калі адродзішся, то дай ведаць. Патетик. Геральт, ты придурок. Ты наскочив.
Я тебе постреляю. Mistake. Так, у меня меч взломался. Давай. Piss off, or you still got legs and bollocks. Говняшки. Ты погляди на их только. Кому дробина потребна там была? Продав мне дорого. А, мы тут были, я памятаю эту хатину. Так, это что было, отрымливается? Где мы это дошки поднимали. Куфар лежал, так. Мы тут были. Так, мне треба у вёску, каб адраматаваць свае рэчы. Я Лонгдар табе нагадаць хацеў, жыць як пагроза. Я твой дом труба шатаў. Ну штосьці падобнае, гэта адтуль. Чакайце, а дзе гэта его? А, чакайце яшчэ, хлопцы, нам жа ж трэба яшчэ тапельцам даць звездюлей. На дорожку, так бы мовіць. Свинья нейкая тут. Так, где гэты каваль? Справа, слева. Тут нейкі рыбак. А ты чаго гэта з лукам тут стаіш? Жаўнер. Хтосьці там казаў на мінулым стрыме, што ў яго можна... Во. Ремонтоваться. Уилли. A return customer. Беда постоянного клиента. Что гэта мы разом? Steam. Глядим. Каб не все і тое для мяне зрабіў. Нешта зрабіў. Рамёства. Не зусім рамёства. Мне патрэбна так. Крама. Гэта што? Плюс 10 пашкоджання. Плюс 5. Плюс 4. 5. 11. 12. То може варто змяніць. Спачатку, а потім можу гандляваць з ім. 29, 35, 38, 46. Чакай, малы. So long. Я зараз повернуся, чакай. Стальная зброя. Ось акурат стальное мне трэба. 27, 33, 29, 35, 31, 37. Пакуль што гэтыя два выглядаюць як найлепшыя тыпу. 9078. Так. 34, 39. Давай. Ой, чакай. Ось так, а іншае прадамо. Срэбных няма. Срэбных няма, сталёвыя тут зразумела. William? Welcome. What can I do for you this time? Давай. Show me what you got. Так, гэта мы зрабілі. А у цябе ёсць чарцяжы якія? Гамбізоны усялякія, пальчаткі. Кашулька. Пальчаткі. Гліфы і ўсё.
Ніякай соды, ніякага кальцыю, нічога няма. Па сутнасці так. Разабраць. Давай хутчэй. Паляпшэнне выдаляць, зрабіць наадварот паляпшэнне. Давай. Давай. 15 даспех, 25. Дарэчы. Трэба замяніць. So long. Я б вядьмарскі рашнут не прадаваў, а лепш у куфр складаў бы. А як даведацца, які з іх вядьмарскі рыштунак? Цыдарыйскі камбізон, лёгкі даспех. А у мяне зараз панцыр нейкі, супраціўленне больше, правда? Даспех 25, даспех гэтае. Так, тут у нас типу 2 лепш. Сопротивление огню, колледж, ударное, пошкоджение сякучее. А тут ударному и сякучее. Гэта лепш. И ўсё. Вось гэта гамбізон 10. Вось цікава даведацца, які будзе лепш усё ж таки той, што узроўнем 25, а не 10 ці 15. Ці у таго, якога больш адсоткаў всялякіх там пашкоджанняў, тому што тут і вагонь, стыхійныя ёсць, пачвар, прышпільнае такое, даспех з карморном. Што з тым падаецца, вось гэтае будзе лепш. Твой пачковы комплект быў вядзьмарскі. Не, ну гэта зразумела, так, што ён быў вядзьмарскі. Customer, welcome. А на што яго захоўваць? This time. У куфр складаць? Show me what you got. На табе. Купляй гэтае і вось гэтае. Як даведацца, ідзі мядзведзі лупі. Вось не высветліш, што лепей. А мне падаецца, тут ведаеш з мядзведзем як было, ён жа мяне колькі разоў зачапіў? 3-4. І ўсё. Тут жа ж трэба ухіляцца. Я, дарэчы, не надоечы. Я бачыў. Што мы тут чытаем? Перскі гарнізон паведамляе, што найбяднейшыя сяляне могуць атрымаць бясплатны прадуктовы набор. Гэта я бачыў. Людзі, калі прагнеш волі, бачылі. У гэтай чацвёрці мясцовыя Пітер адчуваць мы бачылі. Гай, таварышы, хто можа плуг пазычыць. Мінула ноч салдат уцёк з лагеря па покровам цембры. Расшукваецца новабранец, які недавно падрадзіўся ў арміі ягонай імператорскай арандавацыі імем Одрын. Одрын. Памятаеце прыдурка ў другой частцы? Одрын. Там таксама быў нейкі піяка з гэтым імём. Ён сцвярджаў быцца народжаны ў Каэдвейне, але па ягоных словах кепскае праўленне караля Хэнса падштурхнула выступіць на службу імператара, гэтак далей. Так. А можа з'явілася... Не, мне паведамленне якое было, правда ж? Каб нейкага Одрана. У нас ёсць задачка яшчэ. Прачытаць ліст Кольграма. Дзе ліст Кольграма? Халера. Месца сіла. 1 з 3. Не, вось раз, 2, 3. Усё. Мы ўсе 3 знайшлі. Дорожныя паказальнікі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, ля, мы адзін па гэты. Дорожны знак не знайшлі. А дзе Кольграма шукаць? Хто ведае? Одрын, так. Ліст у маім заплечніку ўжо? Сапраўды? Так, алхімія, рамёствы, кнігі, ліст ад Генніфер, спаленыя па божах на гэтае навучанне. Так, дзённік, згублены брат. Бастыён. Такіх шмат. Вайсковыя загады. Цудоўны падарожнік вінту. 12 поўначы, ліст палеглага салдата.
Так, гэта не тут? Не ў кнігах, а дзе яно? Персонажы. Абучэнне. Абучэнне. Каб вам пуста было з вашым абучэннем. О, дарэчы, у нас жа ж ёсць пункт 4. Мутагены. Мне падаецца, спачатку трэба вось фехтаванне нейкае, правда, вывучаць? Згодная ці не? Лёгкасць, ну, рашучасць. Ведьмар страчвае на 33% менш адреналіну. Гэта каб знакамі спаміць, правда? А гэта павялічвае пашкоджанне ад хуткіх атак. Так, набыць. Угу. І гэта і сілавая ад моцных атак. Давай. Можа ўсё ж такі ў знакі ўкласціся, так, дальнабойны ард. А гэта што? Ігні. Не? Квен. Дзе Квен? Квен. Во. Укладаемся. Аксий. Цель не наближается до Геральта, покуль ты накладаю аксии, так сам павелічыць актыўнасць аксію дыялог. О! Я люблю выкарыстоўваць гэтыя у дыялогах просто ашмарэнна. Мне гэта вельмі падабаецца. Давай вось так вось. Хоп-хоп-хоп. А мутаген які-небудзь я магу? З графона. 10 здоровья. Ну, хай будзе. Ён зелёны. Ён толькі зелёны па ГТ. Выцягвае сюды, я правильно разумею? Так, а мне патрэбны чырвоны. Ну што вы там уже панарадзілі мне? Так, на могілках нейкіх павінен быць дзесьці ў склепе. Гэта мы, Майкл, падбіралі уже, дзякуй. Вось акурат такі гэты ліст зваўся не Кольграма, а іншым словам. Чакай. Знайсці рэшткі Кольграма. Мы іх знайшлі. Чакай. Медытацыя не. Дзе інвентар. Сапраўды, тут па-іншаму ніяк не бывае. Ліст Йеннефер — гэта тое, што спаленыя паперы, згублены брат, вы ўжо чыталі. Дзённік чыталі. Не разумею. Мы ж залуталі ўсіх ці не ўсіх? Ліст Кольграма... Блядь. Ён тут. Так, прачытаць на ешку. Во, Івару Злобавокаму, майстру вядзьмарскай школы змеі. Я знайшоў усе легендарныя чарцяжы нашай школы. Аднак узніклі некаторыя цяжкасці. Па дарозе назад у нашу схованку я спыніўся адпачыць у вёсцы на тамерыйскай мяжы. Сраныя селюкі зарабілі мяне казлом адпушчэння абвінавацеля выкраданні нейкага смаркача. Падчас майго допыту ў замку мясцовага владара салата знайшлі адзін з чарцяжоў і забралі яго ў мяне, але не хвалюся, яго павярнуў. Астатнія яны не знайшлі. Я паслаўся на звычайны тамерыйскі закон і западарваў, каб суд быў зменены на выпрабаванне боем. Мясцовы баранет пагадзіўся і паслязаўтра я павінен ачысціць яго сямейны склеп ад прывідаў, расплюнуць. Магчыма, я вярнуся ў нашу схованку яшчэ да таго, як вы атрымаеце гэты ліст, так што запаліце вагонь у кузні. Я хутка вярнуся з чарцяжамі, Кольграм. Я прачытаў. Абшукаць руіны замка. Замка? У нас тут замак быў нейкі. Вось гэта вось. Гэта там, адкуль мяне з каэтэлі абстрэльвалі. Ты паглядзі, курвы. Яны мой скарб трымаюць. Зараз я гэтым ёлапам усё патлумачу. На доступной мове. Я рекомендую прокачивать перса до здольности вихор. Вельмі імбовая штука. Вихор — это калі ён мячом пачынае над головою крутить, правда? О, дзякуй. А гэта адносіцца акурат таки да гэтых умельстваў па чырвонай сцежцы, якія ідуць. Добра, я зразумеў цябе, пачуў. Бо я бачыў у блогераў шмат у каго, хто
ужывае іх. Ну, менавіта гэта вось стыль бою. Давай. Паркур. Ля, з одного удару. Просто на кавалки. Сюди ходи, говно. Too late to surrender. Гэта былі нізкая таэлі, гэта былі гаўнякі звычайныя. Там плюшчы нейкі расце. Карысныя, спадзяюся. Так, пляшку вады забралі. Тут кагось яшчэ мы забівалі. О. Так, усё, шукаем. Он казаў, што ён хаваў яго кудысьці. Што я падабраў? Нотатки дезертира. И за что мне, курва, идти на смерть? Дзеля меры, батька и 3 браты загинули за яе, ды што? А нічога. Нават прыстойных пахаванняў не было. Бацька казаў, што мудры вучыцца на чужых памылках. Дык вось, я вучыўся на ягоных. Замест таго, каб падыхаць за Тэмерыю, я буду рабаваць тых, хто забіваў нашых. Мы разбілі лагер у цудоўным месцы пасярод лесу ля старога млына, а цяпер рыхтуемся да першай вылазкі. Зразумела. Ты божах, ну, піраманты. Чарцёжак. Усё? Протакол допыту. Амавет, прысутная баранета і гэтак далей чаляднікі, які есці там і так далей. Вядзьмар Кольграм абвінавачваецца ў выкраданні Вітыка, сына Паўла. Прыпіска, ну гэта ён нам распавядаў, што яго засудзілі мясцовыя. Адказнымі за знікненне хлопчыка аказаліся тапельнікі. Варта адзначыць, што менавіта за гэтых пашварпалі арыштаваны вядзьмар. На жаль, першым гэтая акалічнасць стала вядомая, следству Кольграм быў ужо мёртвы. Замест судовага працэсу вядзьмар абраў выпрабаванне боем, а баранет Верге пагадзіўся на гэта і згадаў ачысціць ад прывіду сямейны склеп. Кольграм заданне выканаць не здолеў і не павярнуўся з сутарэнняў. Адсюль вынікае, што з вялікай верагоднасцю ён быў забіты злымі сіламі, зданнямі ці прывідамі, якія насяляюць той. Курва, як добра перакладзена, няўжо гэта маё, бо я ўжо не памятаю. Але той, хто перакладаў, хвала табе. Ты малайчына, у цябе атрымалася вельмі добра. За што ты так на дзеда? Лёха, так. Козёл майонезовый. Ух ты, бля, ничто себе. Так, чырвона здаецца ў першым слупку, а дай я пагляжу, каб не памыліцца. Это я падабраў, добра. Карта света, заданне, персонаж. Сковаючы удар, віхура. Віхура, вось дасюль трэба дайсці, 12 ўзровень. Карацей мусіць быць. Ну то добра, файненька. Мы гэта возьмем сабе. Так, колькі 0 у меня? А чаму тут у меня 2? А, гэта мутагены, усё. Я тут уклаў 3 пункты, тут 2 ён паказвае. Яшчэ 2 мутагены маюцца у гэтым. Чырвоны мутаген мне патрэбны, каб зрабіць усё неабходна. Так, чакай. Так, Тоні Хоук у нас, Геральт. Можна яшчэ вось так мы зробім. Спаленая вёска, мост плакальшчыцы, вось нам сюды трэба вось. Бо я памятаю, там былі тапельнікі. Чуеце? Вау. Пытальнічак? Які пытальнічак? О, ля.
Ля, что я знайшов. А я-то думав, уже нічого тут нема. Давай, давай, Геральт, виходь. То мені на той бок треба. Іха! Купі-купі! Смарагдовий пил, книжки, все потрібно. Ай, пригожость. Люблю лутаться. Менавіта праз гэтае. Лепшая гульня ў свеце гэта Long Dark. Там лутаць усё трэба. Геральт 5 зорачак атрымаў, як у GTA. Слухай. А гэтыя, блядзі, што тут робяць? Ось як мне не падабаецца, што я камеру нахіляю, каб Геральт там абіраў сабе цель. Вось, а Геральт не абірае сабе цель. І што тут у нас? О, там Мелітеля стаіць злева, я бачу. Прыйшлі памаліцца. Цікава. О, чакайце, дык тут яшчэ раёны вызваляць можна. Ніхіра сабе. Гэта натуральна GTA, хто там жартаваў? Наконт GTA. Памятаеце, у гэтым было? Сан-Андрэасе. Што мы там сутыкаліся з гэтымі пашварамі. Тут можна залутаць? Ты моліся, паскуда, харкаецца яно. А ты што? Чаго? Пакажы мне свае тавары. Got anything interesting? Ловіце лудомана. Мем з крокодилом. Пам'ятаю такога. Мне падабаецца, слухайце. Просто шмарэнны гэты мімас з... Як там пыхнули яны? Чебурашка гэты пыхнуў. Гена. Не, Геннадий. Чаму Геннадий? Такі, блядь, розважає там у своїй голові тупой. Перстянки можна з рубіном, смецці, магічны, а чому магічны? Продать по доброй цене, альбо разобрать на компоненты. 40. Так давай, божухну. Так, що яшчэ яму трэба? Ежа яму трэба, ён карыстаецца ежай, все, тут нічого яму не трэба, а гэта што? З плоткі можна продать, дарэчы, голову. А что у тебя есть? Белая чайка. Краснолюдский спирт. Мне падаецца, гэта у мяне ёсць усё, не? Адвар з могілкавай бабы. Адвар создані. Адвар са стихійнік. А як зразумець, што ў мяне ёсць, а чаго няма? То есть, каб не набываць лішніх гэтых рэцэптаў сабе. Калі было, ты б не мог купіць. Ага, яны знікаюць, калі 320, ашалець, мне там адна была патрэбная. Кальцы гэты. То бок у мяне няма гэтых адвараў. Создание стихийника. Спирт. Белая чайка. Няўжо белай чайкі у мяне няма? Штось мне падказвае, што ўсё ж такі ё. О, з грифона можна забіць. Адвар. Атрыманае пашкоджанне падвышае супраціўленне пашкоджання да поўнай мяжы да канца бою. 1800 секунд. Алея адная. Супраць праклятых. Белый мёд. Котка. Белый мёд у мяне быў. Курыска.
Ты чакай, зараз усе грошы на яго спушчу. Краснолюдскі спірт не, а вось белая чайка то патрэбная. А як у яго адабраць усе грошы мне? Што мне цяпер рабіць? Бо я банкрут. Собака. Бывай. Farewell. Так, мы ішлі за гэтым сваім. Вось туды мне трэба, правда? Вось сюды. Давай, захаваліся. Winds howling. Во, ходзяць, бачыце? Йоу-йоу-йоу-йоу! Так, чакай, там быў ще один. Ну, ось зараз інша справа. Веленскі доўгі меч. Алеі, адвар з віверны. Так, ну гэта падарваць. Акетон са спікірога нейкага. Краба-павукі. О, гэта акурат тэма для Рэйвена. Краба-павукі, мыша-павукі. Все нешта падобнае. Так. Я отпомсціў ім. За тое, што яны мяне двойчы забілі. А, мне падалося, там стаяў гульнікі. Так, ну што? Мы гатовыя з'язджаць адсюль? Ці яшчэ знойдзем адну вось гэтую? Бачите, у нас тут подорожный показальник 9. А мы открыли 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А, не, 9. Все, выбачаюсь. Можно идти. Весемир. Кажуть, цицки покажешь. Тут у меня глядачи есть у чатику, які чекають твої циташки. Фей каже, надокучили йому вже жонкові цицьки, давай весемірські показуй. А зрамі меч у коваля? О, серйозно? Це добре буде поліпшення таке? Давай сюди. Уильям? Return customer. Вітаю, вітаю, вітаю. For you this time. Що ти для мене можеш зробити? Меч. Давай. Like you to forge something for me. Да як ти бігаєш, ми їх хутко не убачимо. Так. Чекайте, гэта не тое, не тое, не тое, не тое, не тое. Смецця. А де зброя? Компоненты, доспехи. Чекай. А де зброя? Крама. Так, малы, трымай вось гэты бруфт. Ага. І вось гэта я так само мяркую. Ага. Што па гэтых? Забірай. Рамёствы. Адрамантаваць. За 10. Выдаліць паляпшэнне. Разабраць. Хлопцы, я чагосьці не ведаю? Чаму няма зброі ніякай? Чарцяжы я знаходзіў, сапраўды. Гэта бронікавы... А, трэба менавіта збройнік, а не даспешнік. Я ўсё зразумеў. So long. А, давай паглядзім. Давай паглядзім. У нас тут ён адзін. Вось тут. Ты кажаш, так? Вось тут ёсць нейкія. А заябалі, блядь. Чаму нельга так перамяшчацца, як я хачу? You'll regret it. Ты мог бы ўжо пераскочыць праз гэтую качку.
Сюди. Leather Nordling. Зяпу забі. На конт Нордлінга. Ля, плотка нас чакає увесь час гэта. It's a yonder, ain't it? Якая верная, слухайте, мне бабу такую. Зараз жонка прыйдзе пізды дасць. Чакай. Гэта у нас забройнік. А можна ўсіх забіць тут, слухайце? Мне падаецца, гэта добрая ідэя. Гэта жаўнер. Ці трэба раніцы чакаць, ці што, я не разумею. Ці вось да гэтага хлопца мне трэба. Кватэрмайстер. Are you here to spy or haggle? Так, каб ты для мяне што-небудзь зрабіў. Like you to craft something for me. О! Дык ён жа ж першага ўзроўню. Ля, РВДак, дзякуй. 104, а ну давай сюды яго. Ашалець. Ашалець, вы бачылі гэта? Так, у меня інвентар нема. Усё. Бывай, бывай. So long. Это у нас срэбны меч. Угу. А, шалец, 112, 138. Яшчэ ячэйка маецца ў яго. А можна сюда ўтрахнуць што-небудзь? Зброя, вось нешта такое. Сіла знакаў. Выклікаць гарэнне. Адреналін. Змарозка. А як яго рабіць, слухайце? А другі чарцёж змяі быў? Не, не быў, ён адзіны быў там меч. Зараз паляцяць галовы, ну. А як перанесці паляпшэнне гэтае? Вось так вось проста? Дадаць? Так, гэта у нас сіла знакаў 2, сіла знакаў 3. Давайте вось так зробім. Оп. Мабыць, толькі што выклікаць аглушэнне 2%, ну такое. А вось гэта цікава, як ён работае. Ён працуе, выбачаюся. Ён на 3% падвышае прырост адреналіну, ці проста дае верагоднасць 3%, што павысіцца адреналін. Як яно тут механічна гэта зроблена, цікава. А вось гарэнне мне падабаецца. Я бы іх попадпальваў бы. Давай. Гэта хутчэй за ўсё памылка. Але мне падабаецца. Дон Дабідон, вітанкі. Падвышае назапашванне на 3%. Ага. Я гуляў у гульню шмат разоў на розных платформах, але так і не зразумею, на халеру патрэбны адреналін. А наколькі я разумею, адреналін гэта тое знакі. Вышэй адреналін, часцей выкарыстоўваеш знакі, не? What do you want? Нічога. У меч пампуся, там пасля некалькіх паперкаў адреналін імбуе. Зразумеў? Ну, мне ж ужо РВДак, падаецца, напісаў, што трэба да віхуры пампавацца. І гэта будзе найлепшым. Так, выбар. Давай сюды. Паляцелі да нашага сябра старога. Паглядзець яшчэ раз, ці мы нічога не згубілі. Я ўсім адпомсціў, хто мяне пакрудзіў. Так, давай. Пабочнае заданне ўсё. Можна ўжо сканцэнтравацца на асноўнай місіі. Тапельцаў мы пакаралі, гуляў мы забілі, гнёзды паразбуралі. Даецца ўсё шыкоўна. Пагналі адсюль. Што ты хочаш ад мяне? Пшыкала. Come to Pappy! Ідзі да дзядзькі. I'll rip off your Галава дарона срушыю. son of a goat! Son of a goat, ён сказаў козла.
Козий сын. Иди отсюль, Катина, паскуда. Rip off your melon and shit down your neck! Come to Pappy! Так, усё. Pappy! Забійся. Ти, бля, перешкаджаєш. А гэта хляе. Як качка. Погнали отсюль, Весемир. Бо коты насярують зараз на тапки. Got a few friends. Так, я и на Ферузе в Зиме. Мне там есть пара знакомых, не ж не так? Look around. Озернися. Будет скандал. Ну, у таким разе час збираться. Гэта хто такі? Who are they? Скандал. Патріоти. Сьому чарку під Затемерою і їх кулаки уже чешуться. Don't see any no. Не бачу тут нільгарцу. Ну, йдуть кого іншого. Buy some provisions for Куплю провіанту дорогу і вирушаємо. Geralt. Геральт, не вмешивайся. Хотя пугай раз. This once. Тьфу, старий, блядь, ти за кого мене приймаєш? Відомо, я улезу. Волчари, вітанки. What happened to the lilies? Що здарилося со щитом? Took them down. Лілі? Зняла. Зняла? Sun there. Може, золотое сонце повесиш? I cannot show to me. Не можу показувати статомерські кольори. Яще прийдуть і каршну спалять. Maybe it's true what they say. Може, то, що кажуть, правда, що ти шльондра нільгарська. Любиш імперців? I'll let that pass. Не буду звертати увагу на твоє слово, Літка. Бо ведаєш, що журба тебе гризе. Ніхера ты не ведаешь. Мою сестру повесили, выволокли перед кляштаром як собаку, сказали, что у них гарзе нема места за бабоном. Что гневу боского яны не боятся, а ты не боишься? If not for Annie, your child. Калі б не Анулька, дзіцёнак бы твой папавіны здушыўся. Сына маеш. Пусти. You don't fear the god's wrath. You don't fear it. Не боишься, курва? Ой, мразота. Leave me be. Не чапай меня. Усе падняліся. Recognize this man. Ведаеце гэты медальён, людзі? Ведаеце, што я назначаю? Адыдзі. You all right? Ты добра? Тебе парадку? They say witches steal. Людзі кажуць, ведзьмары дзяцей выкрадаюць. Гэта правда? What the Emperor promised you. Што вам, вылюдка, імператор абяцаў уласную дзяржаву, як раней эльфам? Get out. Or Прэч адсюль усе. We ain't going. Мы нікуды не пойдзем. And neither are. І вы таксама. they won't back down now. Яны цяпер не адступяць. I can see that. Бачу. Ну што? 2% на тое, што яны падпаляцца. Ось так, мяснік з балавікенам. Дасягнення. О, паляцела голова. It's all right. It's Нічого, усё кончылася. Не падыходзь. А чаму ён рукуе і цягне? Яна ж усё пачала. See his face! God save us! Be gone. Дзеці, не вяртайцеся. Ванітуе там. So much for not getting. Ну вось, і не ўмяшанне, ідзем. Let's go. Дарэчы, яны ж маглі не мячамі карыстацца, а нейкім зэдлікам там ногі паадрываць яму, ды панадаваць тумакоў, не во што было рэзаць. that brawl. We didn't start it. Не, мы гэта пачалі. О, ля, хто прыйшоў. Excuses Адгаворкі, адгаворкі. Ты змяніўся. changed a bit. Ты змяніўся, а па факце яна сказала, ты ні кропелькі не змяніўся. Received a report. Я атрымала данясенне, што ў Белым садзе з'явіўся вядзьмар. Ведала, што гэта ты? Шукаеш мяне. Looking for me. I might have waited. Я магла бы пачакаць, пакуль ты мяне знойдзеш, але ж ведаеш, я ніколі не адрознівалася. Has never been Не вылучалася цярпеннем. Рада цябе бачыць, Геральт. Geralt. Я б нават цябе абняла, толькі ты ўвесь у крыві. You. Were you not covered in blood? Sorry. Выбачай, я не чакаў цябе. Сказаць па правдзе, я іначай прадстаўляў нашу сустрэчу. How did you imagine? А як? You didn't imagine you'd have a nilf. У крайнім выпадку без негарскага экскорту. Єніфер, не зразумей мяне няправільна, я таксама рада цябе бачыць, але мне здаецца, што ты And I shall маешся нам патлумачыцца. Vizima. Я растлумачу, але ў зіме. Сядайце на коні. Куды ты ляціш? Чаму ў зіме?
Вот ты спяшаешься, хутчэй было б больш, бо яна ж, ну, стаіць на месцы. Spent the last 6 months. Апошнія 6 месяцаў я правёў сядле. Не бачыў цябе 2 гады, давай не будзем спяшацца. Not. На жаль, гэта немагчыма. One awaits you. Нехта чакае цябе, Геральт. Нехта, хто чакаць не любіць. Emperor Сёй той. Emery's. Сёй той, божахна. Імператарам Грыварам Рэйс для прыяцеляў, белае полымя танцуючы на курганах ворагоў. Doubt I number among that. Сумнеюся, што я сярод іх. Калі мы бачыліся ў апошні раз, ён хацеў мяне забіць. Well, Што ж, а цяпер ён хоча зрабіць табе прапанову. The kind one can't refuse. З гатунку тых, ад якіх нельга адмаўляцца, я не адмовілася, хаця магла б. Ну, паслухаем, што ён скажа. Цікава, што ён табе запрапанаваў. Дарэчы, вось гэта сярод вось гэтых усіх прысутных задаваць, ну, дзіўна. Ну, паслухаем. Fine. Guess I'm willing to hear him. Што ён хоча запрапанаваць? Імператор Мігарда, сеньор Метыны, Эбінга і Гемеры, суверэнна Зейру Вікавара, напэўна, палічаць гэта за гонар. honored, I'm sure. Єнефер, ти не стамілася столькі казаць? Я падаю іншы бок, паеду ў іншы бок. Здаецца мне, што імператор запрашае толькі цябе, апроч таго ў мяне ёсць чым заняцца. Памятаеш? Yeah, I remember Так, памятаю. Дзякуй за дапамогу і да пабачэння. soon. How's your horse? Цябе конь хуткі? Plain? Не скаржуся, а што? I'd like to be back Я before. хачу вярнуцца на моцныя гарадскія муры, так хутка, як гэта магчыма. 135 досвіду. Ну што ж, бывай, Весемір. Мы з ім спаткаемся толькі ў Каэр-Морне ўжо, правда? Бо я памятаю, там будзе ложак яшчэ, на якім мы гэтыя цешыліся стрыс. Ой, выбачаюся. Зараз усё скончыла, тут я прачытаю чатик. Выбачаюся, што так доўга не звяртаў увагі на іх. На паведамленні маецца на ўвазе. You know, I had a dream about you recently. Ведаеш, я недавно сніў цябе. Наколькі я цябе ведаю, сон быў непрыстойны. Just the beginning. Толькі спачатку. Але потым... Што потым? Я, баць. Бегам, бегам. Осторожно. Нейкія ганжакі побач замешча. Дык яна ж чараўніца, чаму яна нічога не начаруе? О, нарэшце. Скдыщ. Нарм. Єнефер, адкуль яны? Паразмаўляю пра гэта заўтра, добра? To the audience. Пасля аўдыенцыі. Вузіма, сталіца акупаванай Тэмерыі. Саска! Чудовый. Курва, анимешники споткались в чате. Так, днем поздней. І раз сабе сялянкі, якія вы бачылі гэта. Ля, убалей. Тройка абслугоўвае. Ну, забирайтеся адсюль. Курва, ты ўсё сапсаваў, ты разумееш гэта? Дастаткова. Must suffice. Think Emir cares if I... Думаеш, імператару важна ці не занадта я брудны? To his imp- Міласердна, дазволь згадаць сваю імператорскую велікасць, выкарыстоўваючы поўны тытул. А, згадваючы, ваша мосць, прысядзьце на гэты бажыр. Now, Куды? In that На гэтае сядзенне. На стула, карацей. На крэсла, тут дакладней. shave the gentleman. Кледвін, прашу пагаліць вас, пана. Бакі... Бакі на паўцале? А на што бакі?
А что не так? What's wrong with my beard? Нешта не так з моей бородой? Я думаю, я надаю мне серьезность. Але пазболее элегантнасці. У Ньюгардзе барада лічыцца непрывабнай, асабліва калі яна кішыць вошамі. Consider beards hard on the eyes. Especially beards infested with lice. Been on the road a while. А я доўга быў у дарозе. Усё роўна рабі свае справы. Tilt your head back, please. Папрошу адкінуць галавой, не рухацца. Золотое сонца на чорным небе. А таксама адказаць на некалькі пытанняў. General, I am... Ваша вельможнасць, не ведаеце зараз зручны момант. I can't think of a... Больш чым зручна, людзі становяцца надзвычай шчырымі, калі адчуваць брытву ля горла. Лязо, можна проста напісаць было, не абавязкова брытву. Command... Моран Ворхіс, камандзір дывізіі Альба. Першым ты станеш перад імператарам Вядзьмару. Трэба праверыць некаторую інфармацыю, гэта проста фармальнасць, але яе трэба выканаць. formality, but one that must be seen to. Sure. Разумела, па-перах, мусіць быць парадак. So, Дык вось, Геральт з Рывіі. Месца нараджэння невядомае, бацькі невядомыя, узрост невядомы. age... Але гэта ўсё неістотна. Перайдзем да апошніх падзей. Аблога замку Лавалетаў. Proceed to... Лёс камандуючага абаронай нейкага Арыяна. of La Valette Castle. The fate of the defending commander, one Arian. Я не памятаю нікога. Я забіў Арыяна, так атрымалася, ён збег. А дзе гэта было ля Лавалеты аблога? Я зразумеў, Машніцкая, што гэта другая частка. Так, прыдатны момант, каб прачытаць усё, што вы там напісалі. Тупа імба, вая агрэст і без прайшла. Так, цыцкі прыйшлі. У Фэй ўсё проста. У яго жонка вяртаецца да хат з працы, ён такой: о, цыцкі прыйшлі. А яна яму ў адказ: ахуйся, яшчэ стаіць у хаце. Падаецца неяк так. Фэй, выбачайся, калі пакрыўдзіў. Я не гэта, не наўмысна. Абажаю усім здароўя. Дзякуй, трэдер цецівы, дзякуй. Вітаначкі табе. Табе таксама не хварэць. Што не так з сёй і тое? А таму што там ўсё і той проста было не да места. Жудаснага не да места. Так, дык яны даволі жорсткія. Так, чудорысацкія гэта было Нарата. Датыбайо. Ой, не ведаю гэтага. Выбачаюся, я не аніма чалавек. Так, нават сраку не паказалі. А чаму? Дык чакай, нас жа будзе, падаецца, яшчэ сцэна тут мусіць быць, калі я не памыляюся, пра адзінарога. Як яны будуць шпіліцца на ім. Мандавошкамі. Калі ў барадзе мандавошкі, нешта ты робіш неправільна. Фэй, штосьці мусіць звяніцца. Бо лезці туды, калі там вошы такое сабе. Так, самы пачатак гульні, ты з ім з турмы бяжыш, а потым ён напрыканцы гульні яшчэ можа з'явіцца. Мы з каралём Лавалетаў штурмавалі на пачатку з фальтэстам. Так, чакай, да, такім выпадку... То бок, я памятаю фальтэста, што мы рабілі паслядоўна, першае, другое, трэцяе. Гэта я памятаю. Цмока памятаю яшчэ. Як забілі яго, Лета яго забіў, памятаю. Але вось... Арыян гэты, я абсалютна не памятаю. Я забіў Арыяна, так і атрымалася, я падараваў яму жыццё, ён збег. Мы штурмавалі замак Лавалетаў, атрымліваецца, калі Арыяна можна было гэта адпусціць. Але, падаецца, я забіў яго. Таць я там нікога не выпусціў. Звычайна яго ратуюць. Яго ратуюць? Мне падаецца, я ўсіх забіў там. Ну, наўрад ці маньяк. Добра, давайте адкажам, што я забіў яго. Загадаў мне ачысціць дарогу, хлопец трапіўся пад руку. Забойства спадчынніка Лавалетаў цябе не ўразіла? А зрэшты. Калі цябе называюць забойцам караля, то якое значэнне можа мець барон? Сапраўды, хто ён такі?
Далей. Потым ты схаваўся ў чароўным флот самі. О, гэта я ўжо памятаю. Адкуль перабраўся ў Верген. Толькі як? Горад лішыўся адрэзаным ад свету. Я з Рошам. Я долучыўся да Йорвіта. Гэта я памятаю. I left Flotsam. Вы яшчэ шмырылі мяне ў чаце за гэтае. A slayer of Забойца пачвар, забойца людзей. Цікавыя саюзы ты заключаеш. monster alliances. Something tells me my most interesting. Нешта падказвае, што самае цікавае яшчэ наперадзе. Пытай далей, пакуль у мяне барада на ноў не вырасла. Малайчына. Калі расці, яшчэ раз паголім. Наступнае. Бясслаўная сустрэча ў Лукмуйне. Infamous. Ты быў там і зноў ты ўмешаўся ў справы ўладных людзей. You were there. And once again meddled in the affairs of the mighty. Я вырятаваў рыс, я дапамог Йорвіту зняць праклён з Саскі. Оу. Чакайце, дык мы ж і Трыс уратавалі, і з Саскі таксама здымалі праклён. Я не памятаю, каб мы штосьці з гэтага не рабілі. Ну добре, я про Трыс адкажу. Йорвіт для казуалу, ты там напрыканцы выбіраеш, куды ісці. Ці ўратаваць Трыс, ці з Йорвіта. Ну, Трыс краці, хай будзе Трыс, падаецца, я Трыс. Gold. Няволілі Трыс Мэрголд. Вы павінны ведаць, што гэта блізкі мне чалавек. You did. Што ты зрабіў? Цяпер давець мае цэлы капітул чарадзеяў да сваіх паслуг. Nilfgaard recently Нільфгард не так даўно распачаў вайну, беспадстаўна. Так што ўстрымайся ад маралізатарства. realizing The gentleman must... Няхай вас пан сядзіць спакойна, я ўжо го заканчваю. Afraid I might find that Гэта будзе цяжка, бо з таго, што я ведаю неўзабаве пасля гэтага ты назіраў, як несапраўдны мегаскоп раздзірае твою знаёму Шаалу де Танкервіль на кавалкі. Seville to bits. Шаала ўцякла. Я нікога не страшыў там. to get in the megascope. Але ўрэшце дапамог я ўцячы. З пасткі, якую, калі ласка, запішы, каб перах все было правільна расставіў, ваш чалавек. Лета з гулеты. Be sure the paperwork's in order now. Well, national Ну што ж, інтарэсы дзяржавы часам патрабуюць заключаць незвычайныя саюзы, нават з ведзьмарамі. alliances with witches included. Гэты саюз уже распаўся, я забіў лета. Што... О, і што з летам? That an ongoing alliance? What's Letho up to? I had hoped Спадзяюся, што ты адкажаш мне на гэтае пытанне. Значыцца, лета хаваецца ад вас. Напэўна, не здарма. Што інтарэсы дзяржавы змяніліся? Shift in national interest that might have caused that? I don't know where he... Я не ведаю, дзе ён, але калі б ведаў, то не казаў бы. Нават з брытвай ля горла. I believe that is all. Гэта не быў усё. Яшчэ подпіс, які сцвярджае, што ты казаў праўду і толькі праўду. За ману належыць заключэнне або пакаранне, гэтак далей і гэтак далей. Here Тут і яшчэ тут. With these formalities, Калі ўсе працэдуры выкананыя, прашу вашу моць пакінуць пакой, мы будзем падбіраць для яго літасці Геральта адзення. Гэта важная справа, але мы бездолеем абысціся без дапамогі спадара генерала. Літасць тут не пасуе абсалютна. given you some advice. Шкада, я бы мог табе параіць, бывай, Геральт. І ўдалай аўдыенцыі. Літасці яно ўжываецца толькі для уладкаёмцаў, якія прымаюць рашэнне. Літаць... як гэта... пакараць альбо злітасцівіцца. being readied for a... Пачуваюся так, быццам мяне так. У такім выпадку я падрыхтаваў для вас пана сурдут, фрак альбо смокінг. Тым часам вас пан мае на выбар гэтае адзенне. fact, the gentleman choose from І зноўку вас пан не вельмі прыемны, таму што Геральт, ён жа ж не вельможа, ён жа ж не шляхціч, пакуль што. З іншага баку, у кнізе-то ён стаў шляхцічам. Вас паня. Просто паня, спадару. Ну, крацей, ладно, гэта я даёбуюся, выбачаюся. А што ты каментуеш пераклад? Ведаеш, што тэксты бы пры перакладзе не бачна? Кантэксты пры перакладзе не бачна. Так, згодны. Згодны. Фэй, так. Маеш рацыю, так. Тут пытанне чорны і чорны. Дзе моя вопратка? Black, or black? we do not like. Мы ў Нільфгардзе не любім стракатых колераў. Will tell Ваша моць, дайце ведаць, калі вы вылучыце, абярэце вопратку. Вылучыце.
Аўдыенцыя. Так, што мы абяром? Вось гэтае бязглуздзе, я не хачу нават апранаць. Вось гэтае, хутчэй за ўсё. Тут нейкая, ведаеце, спадніца малая нават маецца. Давайте, першае, трэцяе. Хто будзе першы? А яны, блядь, падобныя, а проста ачмурэць як. Яны адрозніваюцца толькі тым, што тут каля рукавоў ёсць вось гэтыя ўстаўкі, шэрыя, бачыце? А вось тут гэтага няма, а так яны амаль аднолькавыя. Першы ці трэці? Я быў Блэк, сапраўды, тут без варыянтаў. Ну, ён крыху рыцар. Так, па кніжцы ён рыцар, я памятаю. Вось, табок Васпан яшчэ можна было б неяк. Калі гэта звязана з кніжкаю, але... Не, чакай. Як тут паглядзець? У нас тут Цыра ўжо дарослая. Так, ён ужо быў рыцарам, па сутнасці. Сапраўды, ён ужо быў рыцарам, па факце. Так што Васпані я дарую. Усё. Я згодна, Васпані падыходзі. Адыдас бяры? Чакай, які Адыдас? Дзе? Тут няма Адыдасу, тут усе больш за 3 пасы маюць. Я тебе кажу, чорную абірай. Так, любую ўсё роўно ўсё спіздуш. Добре, давай вось гэта тады. І што нам трэба апрануць яшчэ самому? А можна тых дзяўчын паклікаць? Нагавіцы, штаны. Ну, хто перакладаў? Ну, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Сораму няма у вас, людзі. Ёсць жа ж выдатныя займеннікі. Давай, пайшлі. Задаволены? Чорны пасуе? Васпан задаволены уборам? Да, пайшлі. Я быў задаволены ватоўцу і мячом за спіну, але што рабіць? З ваўкамі жыць? Слухаю. Прямука такая. Цяпер што, будзеш мяне пудраць? Няма патрэбы, у Васпана дастаткова светлы колер твару. Але першым вы станеце перад уладаром поўдня і поўначы, я павінен пераканацца, што Васпан не ведае, як кланяцца. Ну то давай пераканаемся. Добренько, глядзіце. Ступня выцягнутая, рука прамая, галава ўніз, пакуль падбародак не кранецца грудзей. Падбароддзе не кранецца грудзей. Трэба было запомніць. Так, левая нага наперад, правая рука на грудь. Во, вось так мусіць быць. Юсейн Болт. Што ж, рухам не хапае плаўнасці іграцца, але аднорнага звычайна нічога не чакаюць. А ты яму падножку пастаў, Геральт, памятаеш, як у школе рабілі? Вось ён ідзе перад табой, а ты ему за нагу зачапі так, то ён пакоціцца па сходах. Ваша архінапышлівасць. Бачу, што Васпан у жартаўлівым настрою. Баюся, што такі настрой імператар можа не падзяляць. Ваша вялікасць будзе дастаткова, сказаная гучна, выразна і з павагаю. Што ж ты робіш, чорны ж казаў? Схілісь перед яе вялікасцю імператарскую белым полумем і гэтак далей. Паклон. Пайшоў нахуй. Ваша імператорская вялікасць, згодна вашаму заданню, усё апроч ведзьмара за дзверам. Столькі месяцаў пры двары фальтэсту, а ты так і не заснуў аснову этыкету. Ведаеш, што прымаўку старого сабаку новым штукам не навучыш. Мяркую, што ты выклікаў у мяне не дзеля таго, каб узгадваць старыя часы. Цішэй. Мая дачка Цырыла вярнулася. Яна ў небяспецы, за яе гоніцца дзікае паляванне. Знайдзі яе і прывядзі да мяне. Ты ўпэўнены?
Are you sure? Ciri Сири пайшла вельмі далёка. went far, far away. Do you believe I Думаеш, я паклікаў бы цябе сюды ў разгар вайны, калі б гэта былі проста чуткі? Anyone can be. Думаю, нават імператор можа памыляцца. Чаму яго перакладаць як жанчыну? I had forgotten how insane. Я і забылася, які там хабны. I haven't the time to У мяне няма ні часу, ні асаблівай ахвоты цябе пераконваць. Гэта зробіць Йеннефер пасля аўдыенцыі. audience. How many men in your. Колькі людзей у тваім войску? 20 тысяч? 30? So why me? Чаму я? Сам ведаеш, таму што яна табе верыць. She trusts me. Давяряе, так. Дык кажы, чаму ты яе шукаеш? Радж жа не ў тым, каб нагнаць страчаныя гады. Lost years. For reasons of У інтарэсах дзяржавы, як заўсёды. enough of this band. Слухай, хопіць гэтай гульні, то ўсё адно пагодзішся. For no other reason than because Хоць бы таму, што я табе заплачу. more than Больш, чым звычайна, што ты бераш за заказ. considered. Нашмат больш. Так. Мне патрэбныя звесткі, а не матывацыя, і раблю гэта толькі дзеля Цыры. Ну, тут так. Your generosity for those who Вось ён і жаночы. raised. I'll do it for. Я раблю гэта для Цыры, не дзеля твайго золата. Не за тваё золата. Матывы мяне не цікавіць, толькі вынікі. Results. Yennefer will tell you. Рэшту табе распавядзе Йеннефер. This audience is. Аўдыенцыя скончаным. Мередет, Take him to the. адвядзе яго да чарадзейкі. Ніякіх паклонаў, так, Машніцкі. Выцерці свае ногі аб гэтую ганарыстую дупу. Did I not emphasize adequately that one must bow to the Emperor? Та ты што, спакойна, нічога не адбылося. Наша мосці нічога, гэта праўда, мяне потым чакае кара. Keep close and Прашу вашу мосць трымацца ў рамках прыстойнасці, нікога не чапаць. Хлопець парушэнняў этыкетку на адзін дзень. Пачакай. The gentleman will Я зараз павярнуся. Ё што? Вядома, ё. Што за дзверы? Адчыняй. А, зачынена. Чакай тут. Vatkan, Vakelm. Вакельм, пахельм. The gentleman will have time for a stroll. Там нічога нема, на жаль. Я забыўся, што, дарэчы, яму звездзюлей навешаюць за гэтае. Трэба было пакланіцца. and it's past noon. О, чакай, дык гэта ж заля Do you know who you're talking to? з другой часткі. I'm head Пальтэставая заля, не? of Elander. Not only Так, am I made to гэта ж візіма, я забыўся. applicant, but who for company? A tinter. Ага. Шляхціш? Ты шляхціш? Difference. I demand. Нейкія тапкі ў цябе такія сабе. Ля, хто там стаіць на сцэне? The gentleman will have time for a stroll later. Please stay with me. А ну, прыгажуня, ты хто такая? Шляхцянка. Ну, твар у цябе такі сабе, патасканы, шчыра кажучы. Та супакойся, не патрэбнае ты мне. Яблык. Давай яблык сюды. Скуру давай сюды. А гэта можна чыніць? Цукеркі, свежкі. Шалець. Нармалёва тут даюць магчымасцяў. Я не спадзяваўся нават. Подсвечник. Так, дзверы. Не азірайся, чаму не азірайся? Я вядзьмар. Спіною ўсё адчуваю. О, я ведаю гэту сцэну. Я бачу яе. О, нарэшце, можна было падбегчы. Хлопцы, як справы? Што, чаго? Каму? We are occupied. The scene is not enough. О, чакайце, дык яна сышла са сцэны той? Цікава. The gentleman will have time for a stroll later. Please stay with me. На які бок?
Морва. Okay, and then Kalant. У наши часы маленькая держава не может быть полностью незалежна. Взять, например, Тусент. А можна перапыніць вас? Чым перапыняць лепш далучаць да размовы. Discussing Мы neutral размаўлялі пра нейтралітэт, як цяжка яго захаваць. to preserve. Аднак спрабаваць варта. Still worth trying. Because? Каз... Cause it worth Мала ў свеце спраў, якім варта служыць, а яшчэ менш людзей. О, гэта факт. enough about that. Залатыя словы. Change the subject. Можа, зменім тэму? Я ўжо пагаварыў з імператарам. So, talk to the Emperor. Пусцілі па палацу Селюка, блядь. Дык падсвечнікі спісці. Яблыкі нават. Не, але здагадваецца, што гаворка пра звычайны ведзьмарскі заказ. А, набалакаў? Bubs. Набаблакаў? Бабалакаў? Бабалакаў? See ya. Бывай. Soon, mind you. Mon cher, mon dieu. Сам ты мандзюк. Please stay with me. Ты, старый, не скуволь. Будзе добра. Бачыш, тут у вас подсвечнікі валяюцца. Till show evai. Так, чакаю, там гэта паходні гараць? Ці што гэта? Не раві. We are occupied. Ой, ухваляю, малайцы, просто малайцы. Ля як зрабілі, слухайце. Good eye to you, good eye. Ну не прыгажосць жа ж. Ще якая прыгажосць. In Kershire is Daithwin Adden in Carn at Morford. Опс. Та ты чакай. Нават падчас такіх сцэнаў можна проста пабегаць, пазбіраць усё. Стары, ты дзе? Va vort! Gwyn hat fe gledfion. Is het een wat gen geralt? Геральт, так, я Геральт. Чакай, ну гэта ж... Мирт, правда? Мирт. The gentleman will have time for a stroll later. Please stay with me. Чакай, бачиш, там селянки сядять. We've no need for the gentleman's Please stay escort. with me. Did I? Компанія тут не потрібна наша. Що? Ти мене що у справі не бачила? Once the gentleman is done, he should see me to retrieve his possessions. Ти мене са своїми речами. Ну? Once the gentleman is done, he should see me to retrieve his possessions. А гэта хто такое? Transcribe. The true authority in Novigrad is not the city. Це правда, влада Новіграді належить не радцям і купцям, а церкві вічного полум'я і злочинцям. And the criminal underworld. At times it is difficult. Посол Гер-Атре. They both display a similar ruthlessness and cynicism that Please wait, Your Excellency. I'm falling behind. Так що ж там з Темірією? Книжка. you'll need only prepare a clean draft in triplicate. Хлеб и люльки. Тут есть что? Вареники ее. Vedimin. Directly out of Nordling Tales. Inconceivable. Ну що, чарівниця моя, шикарно виглядаєш у гэтым дублеці. Та ти що? Чакай, ніколи змогу його зняць. В інших обставинах я б вирішила, що гэта прапановує, мабуть, нават скарысталася ёю, але у нас іншыя справы. To attend to. Дзверы зачыні, будзе ў нас час вольны. Цяпер ты разумееш, што мы пры двары Эмгыра? Так, і здаецца, што цяпер мы ў адной лодцы, у адным чаўне. Цыры, сапраўды вярнулася, гэта не памылка? He's mistaken. Паддаваны насраць. That's what she looks like. Глядзі па словах нашых агентаў, цяпер яны выглядае дакладна так. Our little Маленькая вядзьмачка, young lady. вядзьмарка, вырасла ў дзяўчынам. Так, вырасла. How about that? Каб мяне, яна сапраўды вырасла. In years, Шмат гадоў мінула з таго часу, як вы трэнаваліся разам у Кэр-Морн. a great deal has changed. Шмат што змянілася. You haven't. А вось ты не. I'm Як мне не хапала гэтых твоіх няёмкіх кампліментаў. But let's focus on Але зараз давай засяродзімся на цыры. Right.
Так, Эмгыр казаў, што за ёй ідзе дзікае паляванне. Мне было цяжка ў гэта паверыць, калі б не ўчорашні дзень. Yesterday. Як яны нас учулі. Because of me. Праз мяне, бачыш, я шукаю Цыру ўжо шмат месяцаў. Заклёны, лакалізацыі, ерамантыя, геаманты і гэтак далей. Я ведала, што дзікае паляванне можа I knew гэта учуць, знайсці мяне, але я думала, што змагу іх падмануць. I thought I'd tricked them. Well, get Не на Цыры, а на цыцках. Sensed them on my hunting. З некаторага часу я адчувала, што яны ідуць за мной па пятах, палююць на мяне. Калі б не ты і не салдаты Эмгыра, яны б дамагліся свайго. Risk Я another. не магу больш так рызыкаваць. Прыйшоў час спыніць выкарыстанне пошукавых чараў і звярнуцца да больш традыцыйных метадаў, папрасіць дапамогі ў лепшага следапыта, I know. якога я ведаю. Must find her. Ты мусіш знайсці яе, перш чым гэта зробіць дзікае паляванне. Чаму дзікае паляванне хоча? Што? Чаго? wild hunt. What could it want from Ciri? I've no clue. Разумення не маю, я б даслала ім ліст з гэтым пытаннем, але не ведаю адрасам. I know as much as you. Не ведаю толькі столькі ж, сколькі і ты. Must be about Напэўна, гаворка ідзе пра яе краў, her gift. яе дар. As for what the hunt, Але для чаго Цыры патрэбнае дзікаму паляванні, нават думаць пра гэта я не хачу. to think about it really. Дзе бачылі яе? So where's Ciri been seen exactly? In two places. У двух месцах, у Велені і Навіградзе. The trail in Velen is most След у Велен самы шматабяцальны. Перш за ўсё едь сюды. У карчме на ростанях спытай купца Хендрыка. Гэта агент імператора, ён з табой of the Emperor's agents. звяжацца. With you. That's it? І ўсё. А ніякага пароля, аніякіх таемных знакаў. Sorry to spoil your. Аніякіх таемных знакаў. Мне вельмі шкада разбураць твоё дзіцячае ўяўленне аб шпігунстве. З Навіграда ў нас толькі неправераная інфармацыя, чуткі, але там табе можа дапамагчы наша агульная знаёмая. Triss Merigold. Нейкая Трис Мэриголд. Кажуць, у яе утульная кватэрка ў доме каля рыночнай плошчы. To see me? Упэўнены, што яна будзе мяне рада бачыць. А ты? Што ты будзеш рабіць? I shall sail for Skellig. Я зараз адпраўлюся на Скеліге. Там здарыўся выкід магічнай энергіі, які знішчыў паўлеса. Had something to І do. падобна гэта неяк звязана з Цырай. Я буду Картрольде. Далучайся да мяне, калі нешта даведаешся. Перш чым мы разлучымся, чаму ты не звязалася са мной раней? One thing before we go. Геральт тут як гэты цуцак маленькі. Didn't even want to see me? Перад тым, як мы так... Ну не, я была б табе не патрэбна. Чула, што вы стрэсцудоўная пара. Yen. Ген, я страціў памяць. Сапраўды, гэта і ёсць твоя адгаворка? Ой, бля, хто б казаў? It's all right. Давай не будзем на гэтую тэму, бо калі я зноў пачую гэта не тое, што ты думаеш, або дзяўчын, дзякуючы гэтаму я зразумею, як моцна я цябе какаю, я за сябе не адказваю. Вось гэты момант, слухайце, вельмі здзіўляе. Ён мяне здзіўляў, як я яшчэ бачу праходжанне ў іншых. Паладзін вітанкі. Што ты будзеш рабіць на пасрыфу? Ой, прыбіральніцкі гумар. Ведаеце чаму? Ён, у гульні ён абсалютна недарэчна праз тое, што ў кніжках было гэтае пытанне размеркавана даўно-даўно. У нейкіх першых нават, што яны ніколі не захоўвалі адзін аднаму вернасці. Яны пастаянна выпрабоўвалі свае пачуцці. Ну, ў сэнсе таго, што, па-першае, Геральт, выбачаюся, але мне гэтая пазіцыя Сапкоўская не мне падабаецца, праз тое, што ён разрабіў яго проста маскуліннага нейкага чаліка з вялікім чэлісам, вось, які утыркае ўсё, што толькі можа утыркнуць. Ну, чаго варта утыркнуць, давайце так, не ў кожную ўсё ж такі ён похву сунуўся. Але гэтая, вось, маецца на ўвазе Йеннефер, дык гэтая проста спала з усімі. Вось. Нават падчас таго, я памятаю, там быў эпізод, які мяне проста укурыў жорстка. Яна сустракалася, яны жылі ў мястэчку, Геральт і Йеннефер, некаторы час. Гэты выконваў задачы, а гэта ў гэты самы час яблася яшчэ з кімсьці там Вільгефордс, ці хтосьці быў там вось такі. Ой, не такі ўжо вялікі. Я не бачу, я не ведаю. Тут жа блюраць заўсёды. Таму я не ведаю. Таму вось тое, што яна тут пачынае, як вось гэтыя сцэны, ну гэта проста перагнулі крыху, на мой погляд. Яна, вядома, раўнавала Геральта ў кніжках па каноне, але не так, каб нешта там яму процістаўляць. Мо іх трымала толькі магія Джина. Яны праз гэта і як табе не ўпэўненыя былі абодва.
Геральт падчас у кнізе, ён не сумняваўся, проста ён, ну, прамы. Вось такі чалавек, груба кажучы. А Йенніфер так, яна вельмі моцна сумнявалася ў гэтым праз Джина, што гэта тыпу праз Джина яна кахае і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, таму яна так і паводзіла сябе найчасцей. Дазваляла. Пры гэтым пры ўсім яна і казала Геральту, у іх жа быў такая размова ў кніжцы, я памятаю, там на некалькі сторонак, калі яны менавіта гэта пытанне абмяркоўвалі. Ну, што, тыпу, яны 2 гады не бачацца, 3 гады не бачацца. Вось, таму... А патрэба ёсць? Тыпу, блядь, там нешта свярбіць у іх абодвух. Таму нічога кепскага ў гэтым няма. Повод для кніжкі. Вось гэтаму мяне ўкурлівае вельмі моцна. Так, я пра тое, што без гэтай магіі яны б шпёхаліся з усімі і нават не сустрэліся б. А тут не, паладзін, я не згодны, таму што яна ж... Чакайце, у кніжцы таксама быў эпізод, дзе яна, як і ў гульні тут будзе, мне падаецца, таксама гэты эпізод, дзе яна будзе шукаць другога Джина, каб адмяніць тое жаданне Геральта. І каб даведацца, ці сапраўды яны кахаюць адзін аднаго. Ой, гэтыя бабы неўпэўненыя былі, толькі знайшлі, бла-бла-бла і гэтак далей. Ёсць такое крыху. І іх лепш, божухна, іх лягчэй вывесці з сябе з раўнавагі, таму такое адбываецца, гэта праўда. Вось мы зноў раз'язджаемся, шкада, але я разумею, час не шукае. Сапраўды, дык можа адразу тэлепартаваць сябе ў Велен. Ага, не па ніякім разе, паеду на кані, калі толькі перапрануся. Як хочаш, дарэчы, табе сапраўды пасуе чорны аксаміт. Думаеш, можа абаш'ю сабе ім даспех? Удачы, Йен. Будь кудай, і табе. Слухай, калі хочаш даведацца, што адбывалася ў свеце, пакуль вы з усім мірам блукалі па бездарожжы, пагавары з амбасадарам Варатара. Ён вунь там. І Геральт, я ведаю, што ідзе вайна і ўсё такое, але не спрабуй быць героем, добра? Проста правер гэтыя сляды і вяртайся да мяне. Цэлым. О, Буська. Я буду чакаць цябе. Вось, дарэчы, заўважце, вось тут момант адпаведны на 100% кніжным канону. То бок, яна сказала яму, што ты ёбар, бля, і бадзяешся па свеце, усюды сунучы свой меч у похвы. Вось. Але пры гэтым, бачыце, яны засталі разам. То бок, тут, мне падаецца, крыху дыялог падправіць бы, каб ён не быў такім, ведаеце, блядь, як гэта сказаць вам. Ну, выбачаюся, але ванільным. О, блядь, усё маё, маё. Ля, якая соска. Шнар з'явіўся. А ў яе шнар з'явіўся ж, калі яна з пацукамі вандравала, правда? Я пра цыры, раптам што. Так. А што тут яшчэ адна выява? Цырылы? Гэта крацей шпіёны, якія за ёю сочаць яны там. Так. Тая, што ведаем. Атрымаць раштунак ад камергера. Гэта мы потым, чакай. Тут Варатра стаіць, ён нам патрэбны. Вітанкі. Так, амбасадар, Йенніфер казала, што цябе можна распытаць аб сучасных справах у свеце пра вайну і ўсё. Вядома, у аднаго слугі імператара не можа быць сакрэтаў ад іншага. Дазволь, пяройдзем да мапы. Да мапы. Шаноўныя шляхетны, выкарыстоўваюць добрае слова мапа. Вось гэта мапа перад вамі зараз. Гэта не карта. Карта гэта тая, што гэта там туз, віні, там жалуды, ці як яшчэ іх там крэсці, во, яшчэ звалі. Так, ну што, як ідзе вайна? Як ідзе вайна? Апроч таго, што гэта непазбежна скончыцца трыумфам, кагосьці там размаўляе сам насам без сведак, так што давай без прапаганды, а нават іранічнай. Наступленне ішло выдатна да зімы. Мы разграмілі інтэрмерскія войскі, у Адэрны быў такі хаос, што ніхто нават не супраціўляўся нам. Да першых снягоў мы дабраліся да лініі Понтера.
Only a weakened Kedwin remained. Заставаўся аслаблены Кайдвен і рыданне Радавіда, якая праігнаравала просьбу астатняй поўначы аб дапамозе. Мы думалі, што ён папросіць міру. Можа, нават прынясе прысягу. Мы чакалі ад Лігі, упэўнены ў перамозе. Certain of victory. Radovid? Радавід прынясе прысягу? Yes. Так, гэта былі марныя спадзяванні, бо Радавід замест таго, каб паслаць паслоў ці рушыць на нас войскі, прарваўся праз снежаныя пустульскія горы і напаў на Кайдвен, свайго саюзніка. Kestrel Mountains and attacked Kedwin, his ally. This attack took the Kedwin. Радавід заспеў знянацку, а паколькі маральны дух кайдвенцаў і так быў нізкі, пасля смерці іх караля было дастаткова некалькі прайграных сутычак, каб яны склалі зброю і далучыліся да Раданіі. Radovid. And so by spring, І вось вясной замест двух слабых ворагаў у нас ужо адзін, але магутны. powerful one. Ну, вы, блядь, на гэта заслужылі. Ой, я чуў у тваім голасе захапленне. That admiration I hear in your voice? Radovid is our foe. Cannot deny, Насамрэч можна і карта выкарыстаць у гэтым значэнні. Мапа лацінская, карта грэцкая. particularly deadly. Ну, я ж кажу, паладзін пра свае адчуванні, пра сваё ўспрыманне, таму. Гэта маё меркаванне, я лічу, што мапа прыемніша гучыць. Indecisive. Вяртаючыся да вайны, вясной прыйшла да вялікай бітвы даліных Велена, вялікай, але невырашальнай. Страты з абодвух бакоў былі велічэзныя. Радавід адступіў за Понтер, там ён у бяспецы. Пакуль не прыйдзем падмацаванне з поўдня, тады імператар Амгыр Варамрыс канчаткова з ім расправіцца. Emir Var Emrys will deal with him once and for all. Couldn't you just go home? Ці не можаце вы напрост павярнуцца дадому, выратавалі ўсіх ад хлопатаў і шмат чалавечых жыццяў. Баюся, што стаўкі знато высокія, каб скласці карты. Цяпер можна гуляць толькі ва-банк. А што ў Велене? How do things look in Velen? As bad as ever. Дрэнна, як заўсёды, а можна нават горш. This land never У flowed. гэтым краі ніколі не было малочных грэз з кісельнымі берагамі, а зараз ён захлынуўся крывёю. Through itself. Войскі прайшлі праз яго некалькі разоў, вытапталі палі, абрабавалі свірны, спалілі вёскі, пачаўся голад. Зразумела. Як у вас атрымліваецца кіраваць гэтым раем на зямлі? For you. Not well to be Не вельмі, шчыра кажучы, нашыя сілы і так расцягнутыя. in Velen is А загадзе гэта... А Велен? Загадзе, Велен, гэта суцэльна багнавістыя лясы. thus we've temporarily Такім чынам, часова ад нашага імя там кіруе адзін Нординг. Был афіцэр тамерыйскай арміі Філіп Стенгер, больш вядомы пад сваім мянушкай Крывавы барон. bloody baron. I advise you well. Не звязвайся з ім. Па-добрамі табе раю. Дарэчы, ён сказаў, зараз пераклад быў выключна расійскі, малочныя рэкі з кісельнымі берагамі. А па-беларуску гэта было б па-іншаму. Я ўпэўнены, што ёсць выраз з мёдам. Тыпу, вы сведаеце, што гэта выраз, каб жыццё мёдам не падавалася. Вось тут тое самае, асацыяцыя мусіла быць такая, а не малочныя рэкі, кісельныя берагі. Any news from Novigrad? Якія навіды з Новіграду? Вольны горад усе яшчэ вольным? Yes. Так, хаця ўсе ведаюць, што гэта ненадоўга. У Аксенфорце сядзіць радавіты імператар тутовай зімы занадта блізка. The emperor is, Абодвум патрэбны грошы вялікі флот, а Новіград можа даць і адно, і другое. and both require coin and ships. Novigrad can provide these. Which is why the mood in the city is, Таму атмасфера ў горадзе даволі нервовая. well, on edge. Meaning? У сэнсе. Men deal with fear Як людзі спраўляюцца са страхам, шукаюць уцяшэння і казлоадпушчэння. and Царква вечнага полымя гэта выдатна разумее, таму абяцае вернікам лепшы лёс і шукае вінаватых. the lives of its flock Палепшы. who started the war. Хто распачаў вайну, хто на ёй зарабляе, вядома, хто магі, эльфы, краснолюдкі. Any- Адным словам, выродкі. I've been stationed in Novigrad. Я на пасадзе ў Новіградзе ўжо 13-й год. Спачатку як консул, потым як амбасадар. I've seen Шмат чаго бачыў, жорсткасць, цынізм, хцівасць. Але ад таго, што там цяпер адбываецца, нават мяне ў дрыжыкі кідае. What's new in Skellige? А што на Скелігі? О! Нічога, гэта ж гонар астраўлянці, не так? Рабіце ўсё па традыцыі, як прадзеды. others did. And like their А forefathers, таму, як зады і прадзеды яны грызуцца паміж сабою, крадуць, часам нападаюць на наш транспарт. Гэта непрыемна, а так больш нічога.
Скеллігі заўсёды быў на ўзбочыне гісторыі, там і застанецца. Been a footnote to history, and so it shall remain. А я вось ведаю загадзя, што і мы іх прыцягнем да сябе. What if King... Ты так упэўнены ў гэтым, а што калі кароль Бран здолее памірыць ярлаў і павядзе іх супраць вашага флоту? King Bran is a feeble. Кароль Бран нямоглы стары, з таго, што я чуў. Barely remembers. Ён не памятае нават імёна сваіх васалаў, так што з аб'яднаннем можа быць цяжкавата. Ну ўсё, давай. Thanks for your help. Think nothing of it. Няма за што. Хай вялікае сонца асвятляе твой шлях. Сам дам рады, паходню маю. Так, што яшчэ можна спіздзіць у вас тут? Паказвай, давай. Так, гэта тут мае рэчы былі. Вот тут 2 шафы, нават 3. Жамчужыны, пярліны поўначы. Дарэчы, вось зноўку жамчужыны ці пярліны, хто як. Так, а тут што? Зачынена. А ключка не знайдзецца у цябе там? Пярліны, мне больш падабаюцца пярліны, як і парцелянавы таксама. Ну, нават гучыць прыгожа, а не гэты фарфоравы. Вось часам перакладаеш фарфоравы, а мне падаецца парцелянавы вельмі па-беларуску проста. І спалучэнне гукаў такое, вау. Парцелянавы. Ну што, стары, давай. How might I serve the Чым я магу служыць вас пану? Аддай мае рэчы. Натрымай. Які з кішэні дастаў. Натрымай. citrus and cloves Цытрус, гваздзіка. Дзякуючы гэтаму водару адзенне вас пана даўжэй застанецца свежым. longer? Дзякуй за троску, як кажуць. The emperor is not known for him. Імператор не славіцца сваім цярпеннем. Ён хоча бачыць сваю дачку цэлай і здаровай, як мага хутчэй. Зяпу забі. So long. Бывай. Стары, занадта шмат кажаш. Шляхцянышка? Якія планы на вечар? А што ты так узіраешся ў мяне? Што? На твары намалявана нешта? Нармалёвы твар? Нільфгардзец з клішнікам. Так. Ля, гвинт, давай. Та, блядь, працягнуць сюды, ок. Wouldn't mind a few rounds of cards. Ну-ка, давай. А то шо гэта мы такое сёння? Ніводнага разу. Да мы ўжо бачылі гэтае навучанне, гей. На што яго яшчэ раз не паказваць? Распачаць гульню. А, блядь, чакай. Густая цемра, яснае неба, ой, неба. Так, поўная колода. Якой халера гэта ўсё мне паказваюць? 21-22, мне адсюль трэба ўзяць карту, правда? Чучала. Лодка. Так, салдат, вось гэты патрэбны. Так, выхад з рэжыму складання колоды. Гэтая колода гатовая, націснуць Escape. Я не хачу націскаць Escape, бо мне трэба адсюль прыбраць гаўно усялякае. Вось, напрыклад, гэтага. О, бачыце, яшчэ вось гэты, ё. І вось гэтага я прыбраў. Вось гэтага ўзяў бы. Гэтыя, можа, хай будуць яшчэ. Па 4 таксама хай будуць. Што ў нас засталося? 2, 3, 5. Золтан Шывай. 5. Ну, Шелдон Скакс за... Давай, ось так. Чывая возьмем. А плотка, цікава, якаясьці ёсць уласцівасці? Не. Гэта просто плотка на 3 балы. Ябаная пехота. Так, яшчэ гулец. Так, ведьмар кліптаман. Мне падаецца, усе ведьмары кліптаманы. Так, у садзе велікотка на першую частку гульні з лутам ёсць. Тут у садзе на першую частку. Добра, мы паглядзім. Я абавязкова знайду што-небудзь. Ось тут мне не падабаецца гэтае. Што за уласцівасць? Я ўжо не памятаю. З какса можна ўзяць было. Давай вось так. І 2-3, 2-3, 2-3, 2-3. Дзяўбаная пехота.
чакай, тут гэты адзін. Хтосьці яшчэ ёсць такі паўняны. 5, 6, 5. Толькі гэты застаўся. Толькі гэты застаўся. Так. Ярпін, плотка. Добра, давайте пачнем. Чорт праходзіў уже? Так, было. Чакай, выберыце карту, якую хочу змяніць. Ну, вядома, залево мы зменім, так. Можа, пяхоту? Залево катапульта, облогавы майстер. Давай вось гэтага. О, Шаала или кто? Ці хто гэта? Мой ход. Так, он 2 карты надвор'я. Давай малога сюды. Кавалерія. Золтан пайшоў. Так, ну гэтая парная. На жаль. Яна ў мяне адная. Узяў рога. Тру-ту-ту-ду. Лучник, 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 заручник. Так, давай мы вось так. Гэта облогавая атрада. Смуга гэта і мароз гэта мілішнікі. Я зразумеў. Каго ён скінуў? Матэо не цікавіць толькі вынікі. Умеласці паглядзець 3 выпадковыя карты з рукі супраціўніка. 3 выпадковыя карты, кажаш. Ну добра. Можем скинем одну. Мне не падабаецца толькі тое, што у нас 4, а у яго 6 карт. Спасаваў. Давай. Я уже не уживаў. Шесть на 2. Блядь, та ты заенчыў яшчэ на дворе. А чаму я хожу зонку першым? А шалець у яго, бляха, гэтая паскуда яна не страціць вагі. Пакаранне, плясь. Гамон. Да, блядь, давай хутчэй. Так, ты яснае неба кінуў. Таму што яно не патрэбна. А ў яго, слухайце, шпегі ёсць. А шалець. Не, ну я яго не перамагу. Каб у меня быў гэты пудзіла, то, можа быць, я б яго выкарыстала так. А ніяк. Пять карт. Працей, занадто слабая колода у меня отрабливается. Бум. 36 пунктов усяго мы здобыли. Агулам говно было нейкае. А ну сюды. Та чакай ты, божаха. Давай, давай. A few rounds of cards. Так, пудзіла ёсць. Дарэчы, чаму чучала? Само ты чучала. Мароз, яснае неба. Так, давай-ка мы скинем яснае неба. У мяне ж у лідера ёсць уласцівасць гэтая. Ось так.
Піхота. Гэтага хлопца. Лодку давай. Чекай, чому мне специальных карт не хапае? Это ж было только что 10. Темра, Чивай. Кольки у нас в руках было? 8 карт? 9? Я уже не памятаю. Пудзіл это потребне до 100%. Давай поспробуем. Чурчхал, ты выкинул з колоды Зіграна. Стало 8. А, Зігран так само асаблівая карта. Дома гэты, рубаки. О, до речі. У нас есть, отрабливается шпих. Так, і Кренфордський. Шеалу може змінити. Давай. О, аккурат таки шпіга взяли. І знову я перше починаю. Давай. 3 випадкові карти. Ну давай. На что мы супротивоставим ему? Давай. Наступним. Так. Смугание. Дома мороз, у меня тут стоит гэтая тетка. Давай. Угу. Віга. А тут, подається, облоги треба ставити вже, тут по-іншому ніяк. Ту-ду-ту-дум. Так, добре. Так, ён же ж один не буде, правда, коли я поставлю? Так, ён до нуля не падає. Гэты до нуля не падає. Ну, давай облогу. Усё, так, это я поверну. Угу. Добре. Мой ход, каже. На. Паскуда яка. Взяв собі карти, так? Что мы можем взять? На шпегов нема?
Давай катапульту. Так, Аргорн. Яшчэ адзін лекар. Так, лучше. Добре, смуга спрацавала належным чынам. Угу. Ну я пакуль што-то паперамагаю, але я ж не магу выкарыстаць надвор'е, бо ў яго будзе перавага большая. У мяне ж 2 карты толькі. Ну давай. Што ў цябе апошняе там? Паказвай. Е, мы перамаглі. А што казыр? Йоу. Атрымалась. А, гэта ўсё, ты нават мне карта ніяка не... Лера на цябе. А, Фольтаста мы атрымалі, йо. Всё. Так, хто там казаў? Великотка. Дзе ў сраку? Слава імператору. Вашы гэтыя імперскія схільнасці мяне не тычацца. One false move and you will regret it. За неправільны крок што? Я пашкадую пра гэта. Зараз мы паглядзім, хто чаго варты. Лях, ты ж ідзі адсюль, ты мне перашкаджаеш. Што мы бачым? Я нічога не бачу, я толькі гук чуў. Ён адсюль ішоў. Бля. Сядло. Хто пераклаў так? Хто гэта зрабіў? А? Стары ліст. А ну сюды да цябе. Шановны спадар Родерик Девет, даруйце, што я так доўга можу з адказа. Я чакаў вашай... Пакуль Голан Вівальдзі пацвердзі, што ў вэкселі прадстаўлена вашай гамосці USB забеспячэнне. Не тое, каб я не давяраў вашай гамосці, але сцеражонага багі сцерагуць, як кажа кадвенская прыказка. Адказваючы ўжо без прамаружання на пытанне вашай гамосці, скажу праклён Ады, сапраўды можа павярнуць назад. Вядзьмар зрыве, які меў разуменне не толькі рудыментальных магічных арканаў, не здолеў да канца зняча раз, мог толькі спыніць іхняе дзеянне. Каб Ада зноў ператварылася ў стрыгу да яе ежы, трэба даць 3 кроплі крыві яе бацька, краля Фальтэста, і 3 кроплі жоўці нядаўна пахаванай жаўчыны, якая дажыла да 100 гадоў, але 101 года жыцця не сустрэла. Над такім чынам зробленай ежы трэба тройчы начарціць трыкутнік у трыкутніку. Гэта мае падзейнічаць, аднак прашу вашу міласць двойчы падумаць, справді варта рабіць такі ганебны ўчынак. Застаюся да вашых паслуг у будучы Алесандра Девіль. Ось ты гаўно, вось хто з нашай адачкі, якую мы шпёхалі там у пакойчыку, зрабіў стрыгу зноўку. А, вы бачыце? Як Лебоўскага ва ўнітаз. Так, усё, пагналі адсюль. Так, па змаўчанні свая метка. На халера мне свая метка, вось так. Так, каралеўскі палац у Вазіме, пробел карту ўсяго свету. Што, мы у Велен пацягнемся, правда? Нам жа ж трэба княства Тусент. Узровень 35. А, гэта ж будзе крывя і віно, правда? Чакайце, а гэты карморны яшчэ тут у блях. Давай. Дрэва павешанага. Ой, курва! Які ён вялікі. Бля, хлопцы, мы тут захраслі, мне падаецца, вось на гэтай мапе.
Хто гэта зрабіў, хто? Так, менавіта так. Раскладку не пераключылі. Так, менавіта. Менавіта забыліся. Максим і астатніх перакладчыкаў носам будзе тыкаць пераклад, як сабака у кубку. А як інакш? Машнінскі, вось скажы мне. А як яшчэ навучыць? Калі ніхто не вучыць. Ведаеце, што апошнім часам вось мне спаткалася спаць, сраць. А, дарэчы, чаму чорны экран? Хто мне паведаміць, патлумачыць? Я не надоечы у гэтым, у сцежцы, на сцежцы, у ленце. У стужцы, блядь, у стужцы. Сустрэў відэа прышпільнае, дзе, божа, квітанашкі. Hello, my dear friend. Ну, чаму чорна ўсё, ну? Давай. Мыша нема. Ты мяне пужаеш, гульня. А escape націснуць таксама не? Карацей, давайте я перезапампуюся. Alt F4. Alt F4 не працуе. Уяўляеце? Fire End. Сапраўды. Так, выбачаюся, прыйдзецца трэцяга ведзьмара зачыніць таску і спадзявацца на тое, што ў нас будзе ўсё добра. Яшчэ раз. Нейкі вылет, чамусьці. Дарэчы, ўжо 12:13. Ну, мы толькі пачнем літаральна велен, будзем скончыць, таму што мне сёння надо крыху раней. У мяне ж наперадзе шмат працы. За гэта я выбачаюся. Вось, пра што я хацеў сказаць? Пра відэа, якое спаткаў у стужцы сваёй, пра дзяцей сучасных, пра тое, што чытаць не хочуць. Усё ў гэтых ішкі пытаюцца і гэтак далей, гэтак далей, гэтак далей. Вось. Гэта я да чаго? Гэта я да каго? Так. Слабакі залішныя. Маё першае праходжанне 190 гадзін, зараз 310 недзе. Ашалець. Ашалець, колькі часу яно патрабуе, жудасць якая, яшчэ 2 DLC. І будзе 3 ў гэтым годзе. Ой, жудасць. Гэта сувора. Давай працягнем. Geralt learned that Cirilla, his one-time ward, had returned from afar, and she was in danger. Божик, як справи твоя? Што цікавага адбываецца ў жыцці тваім? Апроч спёкі. Сённяшняя, якая тут накрыла. Так, я спадзяюся, мы перамаглі. Мы ўсіх перамаглі. Так, вось гэта трэба націснуць. Пагналі. Прачыталі. І гэта прызначана табе, дарагі сябра. Ага. Дарагі сябар. Так. Мне трэба адсюль саскочыць сюды. Потым, каля тых дзвярэй мы захаваемся. Ось так. Захавана? Выдатна. Королевский палац у Визиме. Трэба сюды. Давай, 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 хутчэй. Велен. О! Гэтага ж не было, правда ж? Мы павіслі на чорным экране. А не, мы гэтае бачылі. Гэтае было. Я гэта малюнак памятаю. Загрузка прайшла і... Ёсць. Велен, паўночная Тэмерыя. 5 днямі пазней. Кромкачы. Зноў кулон Дарк. Нейкі. Ну, дрэва называюцца гэтымі... павешанымі, ці як дрэва вешальнікаў.
Адпаведна, тут вісяць. А як, нарэчы, падымалі вось тых на самай гары? Ачмурэннае такое сустраканне, правда? Ну, то, типу, вітанне ва ўвелене. Гэта як у Менск едзеш, там такая калённа гэтая бетонная, толькі тут гэта каменнае сэрцы. Заклінальнікі. Віно, дзякуй. Это ўжо потым. Нильгарский сувязны. Slower. Ты хочешь помахаться, Геральт? Эй! Пш. Бляди! Ледь не забили, ты погляди на их. Вось гэта, бляха, сустрэча. Вось гэта прыехалі, бляха. Толькі з коня злезлі, адразу ў бойку. Так, а можна... Не-не-не-не-не, Геральт, давай пешки, отчапіся ты ад плоткі гэтай. Не, ну вы уяўляеце сабе? Яно закрасла. Яно не хоча нічога рабіць болей. Усё. Ты сур'ёзна, гульня? Хуткае захаванне. Белі нібы з Беларусі рабілі. Жудасць. Гэта ты пра плакаты, якія ў першаслаў вітаначкі. Усё не будзе стрыма. Будзе, будзем змагацца. Дарэчы, гэта... Падаецца, ўжо 4-й раз, правда, калі затыкнікі адбываюцца? Вось вы, як калі гуляеце, у вас таксама ёсць гэты затык, ці па-іншаму ідзе? Пераклад неяк уплывае. АВ, потому что Машнінскі, у меня ж 2 пераклады, над якім я працаваў і над якім хлопцамі. Ну, усім скопам працавалі, то бок. Некаторыя ёсць такія... О, блядь, аднавіліся. Значыцца, мы захаваліся пазней. Сюды ідзі. Я думаю, чаго гэта я увесь час спрабую моцны удар зрабіць, а не хуткі. А я заціснуў shift з шифтом. Вось каб Геральт не палез на лодку, то нічога б не было. Так, яшчэ 2 сабакі недзе тут. Вось тут яшчэ адна. Так, плотка недзе захрасла. Зараз яна ў іншым месцы стаіць. Што у нас тут? А Велен тут жа гэты крывавы барон. Тут жа ж будзе... О, тут жа ж будзе квест гэты з ведьмамі. Вельмі складаны квест, наколькі я памятаю. Типу там трэба будзе неяк умудрыцца ды захаваць усім жыццё, а гэта амаль немагчыма. Што там бадзяецца? Гулі. Гулі. А у мяне карцеша, мабыць, нема, правда? Де... Машнінскі, калі плотка пачынае бегаць на задніх ногах, гэта не Фарбахавіча. Так.
That stench. Чому ти ховаєш свою зброю? Тут же ж гуль все равно бадяється. Ой, там ще собаки ніякі. Короче, я так разумею, Геральт просто не хоче воевать. При першай жа магчымасці ён хавае гэты меч. Так, яшчэ там застаўся рэшткі гуля. Так, а калі гулі маюцца, то дзе магільнік нейкі, цмінтар ці што? Давай, понеслися. А ты бомбы рабіў ужо? Так, так. Толькі, слухай, ці аднавіліся ў мяне гэтыя бомбы. Вось цікава, што. У них Геральт паглядзеў інвентар. І што? Все разламанае, все сапсаванае. Бомбы! Дзе мае бомбы? Картеч. А як их аднавіць? 2 зарады раньше з кепкамі. Там казалі, типу, трэба медытаваць. Было такое? Так, меч. Срэбны. Сюды. А гэта 3846, гэта мой? Так, нагавіцца ўсе горша зламаная агулам. Так, інвентар, алхімія недзе тут была, правда ж? Іншылі. Персонаж, во, медытацыя. Калі я так пасяджу. Алкагез дапамагае выкарыстанным моцны алкаголь. Інвентар, калі ласачка, і бомбы. Аднавіліся, ля. Бачыце? Ачмурэць. Ачмурэць. Так, я на цябе... Чакай, трэба. Давай яшчэ раз. Можа, ты ж таки павязеш мяне куды-небудзь. Павязеш, дзякуй Богу. На 5:30. Так, нагадаю, мы сёння будзем... Ну, давайте яшчэ хвілінак 15, не болей. Так. Я забиваю монстров. Шо вы, як вы? О, ты хварэеш. Та не переймайся, все добре, своє. Стоп. Что на дошцы? Не распускай язык, у дрэў ёсць вушы. Добразычлівец, дзякуй. Людзі добрыя, калі дзе ў лесе пабачыце, што на галінах усякая ежа вісіць без бы аздобы на юль, пернікі, яблыкі ў мёдзе мочаныя, каўбаскі, яблыкі ў мёдзе мочаныя, так, каўбаскі і піражкі, ты хоць бы у вас з галадухі бруха пухла, не чапайце, бо хто гэта пакаштуе, жывы мужу не вернецца. Гэта ведьма. Гэта ведьмі. У карчме на ростанях плаціна віградскімі кронамі, іншых валют не прыймаем, доўг не прымаем, на тавар, ежу і напіткі не мяняем. Калі каму не падабаецца, то няхай з дзіркамі жары жалуды. Жолудзі. Жалуды, курва. Так, хутка дзяды. Ідуць душачкі нешчаслівыя, што пакой зазнаць не могуць, галодныя, стомленыя, напалоханыя. Мы ім карабошкі выражам, мы ім ежы дадзім, мы ім напоім, направім іх на той свет. Песні, малітвай і добрым словам. Будьце гатовы. А што такое карабошкі? Варажбіт. Трэба пазнаёміцца з варажбітам будзем. У лесе крык далёка чуваць, і цень упушчанай гушчы лепш. Дзяцей гаю табе пазбягаць, бо стрэнеш канец немінучы. Ну, хтосьці намагаўся, няблага атрымалася.
Злітуйцеся, добрыя людзі, дапаможыце хто чым можа. Жонка моя Ганначка прапала, некалькі дзён таму пайшла ў лес, дагэтуль дадому не вярнулася, я ўжо проста звараціў ад гора і любыя грошы заплачу таму, хто яе цэлы і здаровы верне. Ці хаця б скажа, дзе яе шукаць. Нелен, паляўнічы з вялікіх галін. Я, падаецца, перакладаў гэтага Неленам. Я ўжо ведаю, што гэта за квест. Селянка жывая. Новая задача, новое заданне, великое сэрца. А што гэта у вас хаты пазачыненыя, ну? Лутаць няма чаго, ну, людзі добрыя, ну што гэта такое? Все толькі робяць, што плачуць. Дзеўчына, як справы? Ой, бля, што гэта з шыі было толькі што? Гэта ад дрэва таго так голасна? Воу, Ралеф, вітанашкі. Дзякуй за рэйд, шаноўны. Ты сёння таксама рана? Шаноўныя мае, дзякуй вам велічэзна за рэйд. Усіх вітаю. Адзінае, што прашу прабачэння, але сёння мы таксама нядоўга. Пустая пляшка. Мы прыблізна яшчэ 10 хвілінак і ўсё. О. Гнілое мяса. Не. Тут хоць і стаіць куфар, але ж не лутаецца. Максим, нагадваем наконт панядзелка. Вітанашкі, прубай. Так, трохі пахвару, лепей дам горло адпачыць. Малайчына, адпачывай. У панядзелак don't starve together. Добра, нічога не буду планаваць апроч гэтага. Еўратрак будзе у такім выпадку праз тыдзень. І крацей, як дамаўляліся, don't starve і перамог. О, яшчэ з'явілася, добра. А тут у нас, я бачу, нейкі рыштунак, ці што? О. Селянка, ты што? Бледнаваты? На сябе паглядзі. Бледнаваты. Сама бледнаватая. Рэч палепшаная. Зачыненая. А то ты так разумею, як заўсёды, трэба заходзіць з нагі. Пабана. Адпаліць. А то што гэта, я ў цемры лутацца буду, ці што? Люблю такое. Перагрузка. Да я толькі пачаў, ну людзі добрыя, ну што вы так ужо? Уся моя. Уся моя. Я буду на коленях паўсці, але нічога не пакінуў. Ты ж перагружаны, Геральт. Трэба гандляра шукаць. Бледнаваты вядзьмар, ну. Я ж кажу, гэта яна сама бледнаватая. Так, бегчы мы не можам. Гандляра мы не спаткалі, наколькі я памятаю, гэтай вёсцы, так. Вось нам тыпу сюды пасылаюць, тут яшчэ ёсць вёсачкі. Так, дзе моя плотка? Плотачка. Косачка моя. О, вышла з хаты. Давай, выходь сюда до меня. А мы туды едем, ці не туды мы едем? Не, мы не туды едем. А на колькі адсоткаў вядзьма перакладзены? Самая гульня на 73, падаецца, пісаў Зміцер. І DLC на 50. Але нешта наш координатор
забіў на пераклад і ўжо тыдзень не падлівае нічога. Slow now. Так. А у цябе... чакай, у цябе ж былі сумкі, я памятаю. А як іх запихнуць? Мне ж трэба кудысьці іх зброя даспех. Гэта не тое. Як перакінуць у сумку? 20 выносливости, 20 выносливости, 20 выносливости. Это все трэба продать. Торбы. Торбаў няма ніякіх, таму я нічога не закіну ёй, правда? Атрымліваецца так. Лодка, стой. Тут вечнае полымя, штосьці ад мяне хочаш? Не праганяй яго, дарэк, у кожнага ёсць права прапасці да крыніцы літасці вечнага полымя. То ёсць пиздзіць няма чаго? Чакай. Амяла, чыстацел. What do you want? Што табе трэба? Усцешся, бо нават такое нізкае прыродзе саслоўю стварэння, як ты, можа паслужыць справе вечнага полымя. Трэба спаліць рэшткі загінуўшых на полі бітвы. Яны гніюць у агульных магілах, ці ж іх апаганьваюць трупажэры. Гэта не па-людску. І гэта будзе моя добрая справа на сёння? Гэта добрая справа будзе шчодра ўзнагароджаная. Я ведаю, што такія, як ты, не працуюць дарма. Добра. Табе залічыцца. Чым больш добрых справ, тым гэта, ну так, выдатна. Вось табе асвячоная алея. Палеш як след і падпаліш, зразумела? Полымя павінна ўзвіцца да самага неба. У славу вечнага полымя. Дзе мне цябе шукаць, калі я спалю целы? Я буду ля моста ў Новіград. Лотачка. Косачка моя, хадзі сюды. Так, захаваемся на ўсяляк выпадак. Едем у суседняе сяло на дыскатэку, не кажэ. Пажыцці Геральт сапраўды крыху бледнаваты. А што паробіш, калі асноўная пабочка ад эліксіраў? Струк гадзіўны. Ёсць такое, ёсць. Я згодны з табой. Так, і там палае сяло. Глядзі, вёска ўся. Курыцца. Так, паўкі злева бачу. Чакай, а тут собаки і тапельцы? Якой халеры? Ну давай, давай, давай. Не, ну добра, што я з перагрузам яшчэ магу нешта рабіць. Это прыемна. Так, чуеш ты? Так, увага, легер імператары пакінула вялікая група дезерціраў, што там сам ператварылася на звычайных бандытаў. Ты да тых часоў, пакуль дезерціры не будуць злоўленыя і пакараныя унікаць любых кантактаў з імі. Як кажаце, а ты што там сядзіш? Ян Пердон. Ян Вердон. І што? Звязаны? Бо зараз, ну, калі набягуць, я імі займуся, а зараз давай паразмаўляем. Хачу ведаць, каго я развязваю. Гэта ж Радань, ой, тымер'ец нейкі, Ян Вердон. Служыў у 10-й Марыборскай. Адстаў ад сваю армію. Маю армію больш няма, чорныя разбілі яе. Але я даў драпака перад гэтым. Далучыўся да групы уцекачоў, поўныя курву патрыятызму, як даведаліся, што я пакінуў Таміры, у час патрэбы звязалі мяне як мех і пакінулі на з'яданне тапельнікам. А як анпісі ў такім выпадку? Жудасна. Так, я не буду дапамагаць, да развяжу, вядома.
Кожна істота заслуговує на життя, пакуль яно I was almost sure you'd leave me to die. не пачынае. Вы самі ведаеце, што дронамі кідацца ў суседа. Somehow. Хацеў бы я неяк табе падзякаваць, але ў мяне нават ламанай кроны няма. Што ўжо ж такое жыццё? Thanks, Witcher. Дзякуй, вядзьмар, няхай шанцуе. Карты намалю хаця б дзе скарбы. Мапу. 25 пунктаў досведу. Зараз не гуль... А чаму немагчыма? Во, захавана. Давай, сідай на плотачку, сідай. Так, 5 хвіліначак яшчэ. Давай, пагналі. Зараз даедзем да куды нам трэба, там да нікага я не ведаю. Ой, тапельцы і тут. Пазабіваць бы іх усіх. Тільки сабак. І што, ты мяне скінеш зараз? У мяне ескорт. Сабак. Я спадзяюся, у гэтай вёсцы будзе нейкія, не ведаю, карчма на ростанях, усё. Во. Не аддам. Яна як рохнуся, адразу пачуць яе забяруць. Я сам яе закалю пад ляжанка скаваю, гэтым сукіным дзецям не аддам. Добра, а кроў пяском прысыплем. Лодка, супакойся. Што ты мяне штурхаеш? Блять, алешком кашы равуць. Просто неверагодна. Так, шановныя, мы дабраліся. Адзінае што, я захаваюся. Вось, та, божа, сюды. Вось сюды. І мы працягнем з вами на наступным стрымы. Дзякуйся велічэзна за прагляд. Вось. Карацей, Вядзьмар, вядома, на наступным тыдні ў пятніцу. Вось, у панядзелак, як ужо Ралеф заанансаваў, будзе ў нас Don't Starve Together. Машніцкі, дзякую табе велічэзны. Пойдзем, я не ведаю, у які рэйд мы пойдзем, калі мы Ралефа ўжо не можам зарэйдзіць. І у нас ёсць Яраш, шокераў ніхто не ведае з вас, добрая дзеўка таксама, я разумею. Трымачанка былі ў яго, давайте да Яраша. Давайте да Яраша пойдзем, да суседаў украінцаў у рэйд. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Усім добрай пятніцы, добрых выходных, карацей, усяго самага найлепшага. Пабачымся ў панядзелак.